Добрый дзень усім. Сёння пятніца. Сёння значыць пятнічны стрым, і мы гуляем у 9 Original Sin 2. З такой колькасцю перамог на 9 Original Sin 2 мы дакладна будзем рабіць серыю стрымоў па яму. Вось, але гэта будзе пазней пасля Death Stranding другога, як пройдзем. А мы там, мне падаецца, нам там яшчэ нармальна праходзіць, так. Вось, вітаю усіх, так, вітаю Тэнчык. Сёння займаемся чым? У нас па гісторыі у 9 Original Sin 2 мы бліжэй ўжо да канца першага акта. Можа, не самая канцоўка. Я памятаю, што яшчэ хапае, і мне нагадалі, што там яшчэ як мінімум адзін квест такі, які ў мяне нешта ў ўспамінах застаўся. Вось. Карацей, нам ёсць яшчэ што пачысціць у першым акце. У нас яшчэ, каб паглядзець на мапу, так? Глядзіце. Выхад з гэтага самага увогуле з выспы дзесьці вось тут, так? Вось тут я кажу па памяці, таму што ўжо гуляў. Вітаю гулец. Вітаю Рэгана, вітаю ўсіх. Выхад дзесьці вось тут. Калі памятаю. Ну, прыкладна, вось нам тыпу такая ж палова выспы, як мы закрылі дагэтуль, але дагэтуль было ўсё вельмі канцэнтравана. То бок у нас было шмат падзямелляў, было некалькі ўзроўняў гэтых падзямелляў, было шмат персанажаў, з якімі размаўляць. Зараз будзе толькі літаральна адно сховішча вось тут яно. Гэта там схаваліся людзі, якія беглі ад як жа ж яны былі? Ад магістраў, вось. Яны збегалі ад магістраў і тыя, хто выжыў, то бок таксама чароўнікі крыніцы. Але далей за выспу яны выбрацца не могуць, таму яны вось тут і сядзяць. І яшчэ, ну, тыпу, тут нейкія бойкі былі, па-моему, невялічкая крэпасць закінутая, але мне падаецца, там усё па сутнасці бойкі, таму у нас сёння будзе больш боек, чым размоў. Так што так і пойдзе. Вось. А што па дыска? Да, як бы ўсё тое ж самае, сядзім, рэдагуем дыялогі, ёсць што цікавага распавесці. За апошні тыдзень, можа быць, самае цікавае было, гэта... О, божух, на краішча. За апошні тыдзень, мне падаецца, самае цікавае, што было, гэта тое, што у адным з дыялогаў ёсць... Пачакайце-ка. Зразумеў, так. Гэта мы... тут маглі выйсці. Ну ладно, гэта ўжо не вельмі прынцыпова. Дык вось, самае цікавае, што было, у адным з дыялогаў знайшліся архаічныя, ну, па тыпу, як архаічная мова, ведаеце, па тыпу ангельская, зау, вось гэта ўсё, ну, карацей, прям састарэлыя формы. У нашым выпадку гэта трэба рабіць пад нешта царкоўна, дык вось, што цікава, вось гэта састарэлыя формы, і гэта яшчэ і цытаты, гэта не проста тэкст. Гэта тэкст з, па-мойму, дэманалогіі 16 стагоддзя адзін з каралей рабіў дэманалогію, карацей. Вось такая штука. І, карацей, прыкладна, вось з-за гэтага прыходзіцца прыдумваць неяк трошки рабіць архаічную беларускую мову, такую старабеларускую, каб просто адлюстраваць гэтую цытату. Пры гэтым гэтай кнігі, ну, не існуе ў беларускім перакладзе ўвогуле. Яна мала дзе была перакладзена, і ў выніку вось над гэтым прыходзіцца працаваць, напрыклад. Ось такое цікавае. А так, па сутнасці, на мне ўсё яшчэ вісіць труп, які патрэбна яго ўсё яшчэ дапрацаваць. Палова паамаль апрацавана і зацверджана, другая палова яшчэ нармальна так папрацаваць, просто ўсё неяк часу не магу знайсці. Засесці за яго паўнавартасна. Мы ўсё ж згубілі каточка. Ну, яго нідзе няма, я не ўпэўнены, дзе мы яго згубілі, у які момант. То бок, гэта трэба прям глядзець стрымы і сачыць, дзе каточак быў, каб зразумець, дзе ён. Можа, ён адарваўся дзесьці? То бок, можа быць, калі я вярнуцца, ён зноў мяне знойдзе. Можа, ён у самым пачатку застаўся. Таму што я тэлепартаваўся ж шмат. І там, дзе тэлепартаваўся, там каточак не мог за мной пайсці. Так што, можа, ён у пачатку застаўся. Я як начальник цеха кожен дзень так прыходжу і справаздачу пытаю. Я як бы разумею. Ну, па сутнасці, я як бы сам, мне цікава, як ідзе прагрэс, але ў нас прагрэс можна сачыць прям на сайце, дзе людзі працуюць. Вось, і гэта бачна, калі, ну, што апошнім рабілася, больш за тое мне кожны дзень на пошту прыходзяць паведамленні, калі хтосьці штосьці робіць. Я вам скажу, у нас кожны дзень хтосьці штосьці робіць, можна сказаць так, ну, амаль кожны дзень.
Ось, у нас хапае, як бы... Працэс як бы ідзе, можна да гэтага было бы падключыць больш людзей, таму калі вы жадаеце далучыцца, па сутнасці мы ўсё патлумачым, і ўсё будзе пераправярацца, таму не клапаціцеся, што дзесьці будуць нейкія памылкі, гэта не патрэбна там прям... ад вас патрабуецца карыстацца слоўнікам, вось і ўсё. Час ад часу. Такая штука, нічога супер надзвычайнага, таму, калі ласачка, калі вы жадаеце далучацца, нават тых, хто ў запісу глядзіце, калі вы жадаеце далучыцца, пішыце мне на пошту, пошта ёсць дакладна на Твічы, па-мойму, ёсць на Ютубе таксама. І павінна быць паўсюль. Я пошту раскідываў максімальна паўсюль, таму шукайце мяне, пішыце мне на пошту, будзем дамаўляцца, далучым да каманды. Гэта паскорыць працэс, таму што па сутнасці проста не хапае рук. Ось, у нас уже ёсць па тыпу ядро каманды, якое абавязкова прывядзе да файнага стану, ад вас патрабуецца як бы дапамагчы. Ось, таму што працы хапае, дыялогаў яшчэ шмат наперадзе, яшчэ, каб я не памыляўся, 600 там дакладна будзе. Ось. Мы зараз узялі самыя вялікія дыялогі. У нас рэальна, можна сказаць, самыя прям асноўныя дыялогі ў гульне. Не ўсе узялі, але ну так ужо пачалі за іх прымацца, і яны займаюць больш часу, чым звычайныя мелкія дыялогі. Зараз звычайныя мелкія дыялогі, там у 3000 радкоў яны падаюцца жартам. Red Noxious Bulb. Гэта што? Гэта раслінка, так? Ага, зразумеў. Бежым. Іфан падпаліўся трошкі. А можам дажджом гэта заглушыць проста? Я лухту проста нейкую зрабіў, навошта я так раблю, правильно? Дзе там? Дождж. Здаліць гэта ўсё. Крывіша ўвогуле нічога падазронага. Так, кожны дзень так. Не, падаецца, гэта не вельмі дапамагае, толькі часткова. Можа быць, больш дажджу. А, яшчэ 4 хады. Не дапаможа. Я магу забраць у кішэню гэтую раслінку. Так, дайка. Не? Так не працую? Ладно. Да не гэта. Выходь адтуль. Ну ладно, нельга забраць. А там дакладна нічога не ляжыць больш нідзе? Ну я, падаецца, не бачу. Дзе мы зараз? У гэтай частцы. Давайте яшчэ туды на бераг сходзім. Я ўпэўнены, што кота забілі. Ну, шкада тады. Я просто, я не вельмі за ім сачыў. О, блин, я такі... Я не знаю, далёка. Зараз групу вернем сабе. А то я такі, нешта я ў адзінку іду. Падазрона. Група, вы дзе там? Кіну табе на пошту запад? Калі жадаеш, далучайся. Я толькі забуду, папярэджваю, што працы яшчэ шмат. Там прям рэдагаваць. У нас усе людзі працоўныя, таму яно працуецца тады, калі можацца. Рука. Угу. Прыглядзецца да рукі. Што я гэтай рукі не памятаю. Так. У нас силой можно вытягнуть. Атрымалася. Так, ляжыць і быццам паказвае кудысьці. Туды. Ладно. Ідем туды. А що там? Там же нічога няма. Тут просто гэта самае... Могу камеру падняць, не? По-моему, не было такой магчымасці.
Калі глядзець на мапу, то наперадзе нейкія скалы, і гэта выглядае як напрамку ў сховішча вось гэтых людзей, ну, тых, хто збегаў ад магістраў. Ладно. Ну, можа, тады да сховішча дойдзем, паглядзім. Я пабуду пакуль кансультантам, буду назіраць за працэсам. Ну, гэта самае. Нам як бы рукі патрэбныя, а не кансультацыя, ну ладно. Опа, можа на гэта паказвала? Не, яно міма. These plants look truly sinister. They're arranged in a ring. Is that a natural occurrence? Ага. Раслінкі ў колам расстаўленыя. Это цудоўнае... Нешта не тое. Тут галовы на палках і вакол раслінкі. Яны ўсе галовы гэта размаўляюць. Хачу паглядзець на інтэрфейс дадаткова ваш. Налады там галоўнае меню. О, інтэрфейса яшчэ... Інтэрфейс толькі-толькі пачалі, ну, дабірацца да яго. Ось. Не адчыняй куфар, ён кажа. Так. Адзін крычыць, калі ласка, адчыні... Ну, гэта ачмурэнны куфар, адчыні куфар. Адна галава крычыць. А гэтая галава ледзь-ледзь можа гаварыць, і яна кажа, не адчыніў, чтобы не было, не адчыняць куфар. А, не, гулец, калі цябе гэта цікавіць, інтэрфейс, ну, пакуль рана. Ну, типу, прям рано. Мы дыялогамі займаемся ў асноўным. У нас толькі першыя радкі пайдуць па інтэрфейсу, і тое там, ну... Толькі самы пачатак. Ось. І у нас інтэрфейс, па сутнасці, не налады вось гэта. Па сутнасці, пра тое, што ты кажаш, гэта ты кажаш пра, по тыпу, 10 радкоў. Гэта жарт. Гэта настолькі неважная, па-мойму, штука у... Ну, яно павінна быць перакладзена. Ну, і адаптавана нармальна. Вось, але проста гэта, ну, на аб'ёмах працы мы зараз кажам пра тое, што будзе хоць неяк зроблена, добра ўжо, ужо добра. Не пры гэтых аб'ёмах. Адчыніць. Давайте спытаем, чаму мы павінны прымаць загады ад непоўнага чалавека. Потому что все выбухне. Не отчиняй куфар. Спытаць, як у нас увогуле збіраецца спыніць. Угу. Ён не можа выгаварыць common sense, ну, по типу, здравы розум. І ён такі просто замяняе слово одно на другое, на твой інтэлект. Што, як табе дапамагчы? Ну, давай, працягвай. Што? Можеш пачухаць мне нос. На. Давайте. Пачухаем носик черепу этому шкелету. Ну, голове, короче, отрезанной. Ну, не, гулец, я буду счастливый любой допомозе. Скура оторвалась и попала нам на палец.
It won't come off. І вона приліпла. Pretending to pat the man's head, you wipe your finger in his hair. Быццам бы прыкідваючыся, што мы гладзім яго па галаве, мы пакрыху выціраем свой палец аб яго воласы. Ён нам вельмі ўдзячны. Вітаю, Вячеславіч. На Divinity Original Sin 2 адпраўляецца яшчэ 9500. Дзякую вялікі. І якім чынам ты апынуўся на палцы, сябра? Usual story. I this state again a good and rotten worker. I was a professional. Lost my head for it. Oh, and it turned out lost I oddy. I oddy. Ён быў добрым працаўніком. Хутчэй за ўсё на Браксуса Рекса працаваў. Такая хрень падобна для Браксуса Рекса, знакамітай фігуры з мінулага. Якой працай ты займаўся, калі ты быў жыў? Калі ты быў жыў? Ага, у мяне ўсё, я зламаўся. Так. Чым ты займаўся? Ага, яны лабірынты будавалі. Ну і Браксус Рекс. На па сутнасці, ён забіў працаўнікоў, які працавалі над лабірынтамі. Спытаць наконт лабірынта, гаргулівага лабірынта. Што ў ім схавана? Добра, ён адмаўляецца, таму што ён майстар будаўнік лабірынтаў, таму ён нічога нам не скажа, майстар проста так свае секрэты не выдае. Сказаць, што кароль узнагародзіў яго лаяльнасць і дасведчанасць, адрубіўшы яму галаву і пасадзіў яе на палку. Ён не абавязаны Бракусу нічога. Ну, ты маеш рацыю, але ёсць яшчэ дэталь. Некаторыя з маіх кузэнаў перажылі гэтую, я не ведаю, як гэта, амейную азню. Ну, блин, Bloodbath і Massacre, гэта тое ж самае. Ну ладно, карацей, не можа вымыць слова зноў. Перарэзалі, некалькі чалавек ўсё ж такі выжыла з гэтай рэзні, так што Браксус не такі ўжо дрэнны, ён мог бы і ўсіх забіць. Разумееце? На Broken Sword адпраўляецца 1000, дзякую вялікі. Так, Вячеславіч, яно сапраўды без розніцы як бы не было. Ты можаш уводзіць як жадаеш, галоўнае, каб літары самі супадалі. Пераканаць не атрымалася распавесці больш пра лабірынт. Мёртвы магістр. Ну, вы разумееце, што мы зробім? Ты? Усё, што мы кажам, не адчыняй куфар. Ага, добра. The head's eyes widen in horror. You wouldn't kill perfectly innocent heads like us just to see what's in a chest, would you? There's no honor anymore. None at all. The head closes its eyes. Добра. Дзве галавы супраць таго, каб мы адчынялі куфар.
Мы хутчэй за ўсё адчынім куфар. Давайте захаваемся. Ты-ты-ты-ты. Це нове захавання. Що гэтая голова кажа? Третья голова кажа нам не адчыняць куфар, і толькі одна такая адчыняй куфар. Bloodied and sad, a severed head sits on its Акрываўленая і сумная, адрэзаная голова сядзіць на гэтай палцы. noxious bulb. Яе вочы адчыненыя і глядзяць на цябе. На бліжэйшую нокшус балб, гэта вось гэтыя раслінкі. І зноў на цябе. Адчыні куфар. Давай, ты ведаеш, што рабіць. Давай, адчыні. Там знаходзіцца лут. Давай, адчыняй. Але ж твой сябра не жадае адчыняць гэты куфар. Не слухай гэтага ідыёта. Адчыняй куфар. Ты занадта падазрона у цябе занадта шмат энтузіазма наконт адчынення гэтага куфара. Bulbs surrounding the chest. Then back to you. Ён глядзіць на падазроныя гэтыя самыя раслінкі навокал. Потым зноў на нас. Ён ведае, што яго ўжо злавілі, і яго гэты самыя вусны, як это, quivers, ну, крацей, па тыпу, скажаюцца. І потым ён пачынае плакаць. Crying goes on for an uncomfortably long time. Яго плач працягваецца ўжо некамфортную колькасць часу. Потым ён ўсё ж такі бярэ сябе ў рукі, як бы гэта не гучала. Глядзіць на зямлю перад ім і ціха кажа: Просто я жадаю памерці. Не магу памерці. І не магу сябе забіць. Can't kill myself neither. If my mother could see me now, she'd be mortified. Калі б моя маці пабачыла мяне, яна б была вельмі напужаная. Так. Як дапамагчы? Figures in his eye. У яго з'яўляецца надзея ў вачах. Just Просто адчыні куфар. Усё. Адчыні куфар. open the chest. Так. Begging you. Добра, мы адчынім куфар. Flashes in his eyes. Мне падаецца, падмануў ён нас. What you like? Thanks is what I need to say. Глядзіце, калі ён глядзеў на гэтыя штукі навокал, і яны павінны выбухнуць, давайте зробім наступнае. Open the chest. Мы перанясем іх усе. Оп, It's a great chest. Open it. нешта пайшло трохі не так, як я планаваў. Упс. Open the chest. Open. Куфр мы не адчынілі, так? Так што тэхнічна мы яшчэ нічога не зрабілі. Так. Это мы просто перакладзем іх усе ў одно месца у выніку. Вось такая моя ідэя. І пасля таго, як мы іх перакладзем... Так. Яны, падаецца, адна з адной узаемадзейнічаюць, не? Так, падаецца, яны ўзаемадзейнічаюць. Я просто не зусім разумею узаемадзеянне. Водная з той, і яны быццам выбухаюць адна на адну. Я не разумею. Так, давайте вось туды перакладзем. Nowhere things happen if you open the chest. I swear. Угу. I'd say we Ой, should stop. не-не-не. Не тое. Так, цудоўна. Мы сабралі большую іх частку там. Давайте, может быть, яшчэ падсабяром. Так. Я не разумею узаемадзеяння толькі. Вода, просто можа вода сама па сабе так доўга знікае, альбо там ёсць электрычная нейкая. Я просто не бачу ніякай. Ёсць блакітная. Пры гэтым, калі я сабраў іх усе ў адным баку, быццам бы нічога і не адбываецца.
Ось воно раптоўна у атруту пераўтварылася і выбухнула. Так. Чырвонае дае агонь. Гэта я ўжо зразумеў. Жоўтенькае дае масла. Ну, па сутнасці, чырвоную і жоўтую нельга сумяшчаць, блакітную можна куды-небудзь запіхнуць. Вось, бачыце, кінуў, і карацей, гэта зямля. Масла. Так, вось туды. Ну вось, вада і масла, яны, па сутнасці, адна адной ніяк не перашкаджаюць, усё нормально. Так, ты давай просто сюды пабліжу пакладзем. Пры гэтым яны быццам бы, калі іх некалькі разам, яны быццам бы адна адну выключаюць. Так, такое адчуванне, што некалькі блакітных разам гэта добра. Яны проста нічога не робяць. Ну вось. Бачите? То бок разом яны калі складываюцца, яны просто ляжаць і нічога не робяць. Давайте. Туды? Там усё? Так, тут усё, падаецца. Я чую Люцика на фоне. Пам-пам-пам. Грибочак. Чырвоных гэта можна проста пакінуць на месцы. Я ўвогуле не памятаю гэтага. Падаецца, я проста расстраляла кветкі з дыстанцыі. Іх можна расстраляць? А, у іх ёсць здароўе. Ну ладно, я, можа, не падумаў, што можна так зрабіць. Так. Ну давайте тады. Куфар адчыняем? Адчыняем. Упс. Power Infusion. Не той, каб шмат. І адрубленая галава яшчэ адна. А, выбухнули толькі галовы. І мінус галовы, так? Усё. Ну, типу, мінус галовы. Окей, ладно. Не той, каб супер цікавы лут, я вам скажу. Аднак, ну, кніга можа быць карысная, просто у мяне няма дэманолага ніводнага. Ну, на прызыванне персонажа. Так. Я один завулок пропустил. Давайте сбегаем туды. Перепроверю его. Мне подается, я просто телепортировала куфар. А, ну, голову ж просто возьмуть і ўсё роўна загінуць. Ну, і гэта ж не вырашае, як бы, праблему. Частка галоў не жадала загінаць. Я не вельмі разумею, навошта ім гэта. Шчыра. Люцик, прыйшоў да мяне каток. На Broken Sword 1 яшчэ 100 адпраўляецца. Дзякую вялікі. Мою проблему открытого куфара я бы решила. Добре, справедливо. Ага, напереди яшчэ. Давайте заховаемся. Я возьму один, пересуну вот сюда. Упс. А що мені таким паўзамадзейнічаў, што я выбухнула яшчэ больш? Просто я не бачу. Лоис, калі ласка, дай мне душ. Лоис? А, угу, я один. Так, давайте вернемся. Я группу там покинул, каля куфара. Не, такі, де Лоис? А гэту гульню можна прайсці, ці яна бясконцая? Можна прайсці так і на сюжэтную полностью. Яна просто доўгая.
На Mountain Blade 2 Bannerlord адпраўляецца 1000. То бок, па сутнасці, ну, гэта ўсё прям РПГшка звычайная, нічога такога. Мы ўсё яшчэ спрабуем... Опа. Мы ўсё яшчэ спрабуем збегчы з выспы. Это асноўнае, чым мы займаемся. Так, якога яны ўзроўня на 4-го ўзроўня? Мы таксама, падаецца. А, мы нават 6-го ўжо. Так, можна, там лімітаваная колькасць квестаў. Так. Гэта як... Гэта самае, як Вядзьмар. Вядзьмар жа таксама можна прайсці, правильно? Яны размаўляюць? Нешта такога не памятаю. Давайте броню на ўсіх. Броня, паскарэнне. Далей просто атаки. Я не памятаю, з якога моменту яны... Што? Чаму вы размаўляеце? Нешта не так. О, хацелася б, канешне, адвесці ў бок свайго персонажа, але ўжо як ёсць. Давайте пракінем просто гэтага. Оп. -1. І кінем шчыт свой. Цудоўна. Я не думаю, што яны такая прям праблема нейкая, таму я нават не ўпэўнены, ці варта мне хоць што-небудзь накладваць. Ну, давайте натхненне будзе на 2 персонажаў. Мог бы і больш, але дрэнна залез. Давайте паскарэнне яшчэ. Оп, усё. Далі рады. О, яшчэ больш. Адкуль вы вылезлі? Зразумеў. Давайте настрэльваць ім. Яны ўжо не такая праблема, мы на 2 ўзроўні вышэй за іх, это просто лёгка. Больш няма гульняў за 200. Дзякуй вялікі, РВДак. Гэта зусім не абавязкова, я ўжо казаў. Але калі табе падабаецца, то я так і пакіну. Так. Я магу ўзяць сабе нейкую атруту, напрыклад. Можа, яны каты заўсёды ўмелі размаўляць, але не хацелі. Ну так. Падобна, падобна. Я б таксама з такім не размаўляў, як я. У мяне ўвогуле, я гуляю за шкілета. Так, а дзе я... Яны вельмі далёка. Ну, я нават не ведаю. Давайте просто спынім ход. Няхай падыходзяць. Так. Можа, трэба было рывок разрабіць лепей. Так, трэба было рывок рабіць. Ты можаш толькі мяне апярэдзіць і выдаліць іх. Ну, у мяне былі розныя ідэі наконт таго, што з імі рабіць. Але... Ведаеце, што я зраблю? А я залою забяру гэтую бочку. Няхай будзе яна запаволеная, але застанецца тут стаяць, хоць ніхто не стрэліць з гэтай бочкі. Просто, ну, ніхто не выбухне, потому што у нас вся каманда каля выбуховай бочкі сабралася, зараз просто залою за нашу магічку, просто забраў гэтую бочку ў кішэню, зараз нішто не выбухне. Вось. У мяне былі розныя, ну, я, тыпу, займаўся тым, што думаў, што мне з імі рабіць, каб яны не завісалі там надоўга. Але, як бы, ты поўнасцю прыбіраеш неабходнасць гэтага, абсалютна. Мне не патрэбна нічога прыдумваць. Ну, давайте пакінем як ёсць, просто. Чакаем яшчэ больш. Так, Ифан. Давай ты, Ифан, будешь дальнобойных нейких, далеко стоячих выносить. Раз. Два. Легко. Яшчэ больше вылезла. Ну, может, не все так просто. Давайте натхнение. Есть? Не той каб шмат. Атрута на іх увогуле працуе? А гледзець.
Сопротивление атруті 30%. Нельга... Так, зрозумів. Атрута працює, але слабей. Давайте просто накидывать. Яны реально нам не той, каб зусім вораги. Мы можем просто так их перемагчы. Так, рывок. Опрокинули гэтага і атакуем. Мінус. Каменную броню няма на кого накладывать, яны хутчэй за ўсё мне нічога не прадстаўляюць ніякай небяспекі. Асляпленне. Оп. Нічога вы, Лоіс, не зробіце. А Лоіс, калі ласка, накладзі... Ты можаш на ўсіх накласці броню магічную? На усялякі. Вось так. Цудоўна, конец. Арыгана, ты, я бачу, уже хоббіта пачала чытаць. Вы слімакі. Чаму вы кажаце, быццам бы вы, блин, нейкія лорды бездані? Я не ведаю. Іфан. Іфан. Ён зараз больш за ўсё увогуле пашкоджанне наносіць у нас. Іфан самы такі магутны. Раз. Ён амаль забівае такога. Готово. А калі крытане, дык дакладна забівае. Так. Это все блокуется, нормально. Далей давайте за сябе. Усё яшчэ. Пейн. Паскорыся. Ёсць. Это вырашылі. І мы застанелі таго. Нормально. Подвысім броню давайте. Няхай усім будзе давацца броня. Ёсць. Тут можна шчыт просто кинуть. И добить. Не добили, на жаль. Я нават не ведаю. У нас есть яшчэ один ворог? Там вось далёка. Можем дотягнуться? Можем. Стреляем. Павінен быць запаволены зараз, а мы закінем тады. Няхай яна просто пропусціць ход далей. У старым перакладзе было мая каштоўнасць. Ну вось наконт... Мне падаецца, абодва варыянты добрыя. Яны абодва працуюць, у іх няма праблем нейкіх вялікіх. Так, далёка. Ведаецца, зараз даб'ем нават. Вось, готова. Апошні застаўся. Вось гэта, так? Маланачка яго. Ёсць. На гэтым усё. Ідзі да мяне, маё дзіця. І хто гэта сказаў? Давайте паразмаўляем. The corpses of voidlings lie in heaps around you. A miasma of cursed fluid pooling at your feet. Давайте. Было так шмат, але нічога такога, што было бы небяспечным. Яны былі як пацукі. Так. Разбраліся даволі лёгка. Нам нельга трапляць такія бойкі, яны толькі становяцца горш. Ды простая ж бойка была, мы 6-й ўзровень, а не на 4-й, вы аб чым? Добра. Атрымалі ад іх каментарэй усіх, я так разумею, яны пустыя. А не, хоць штосьці ёсць. Але не абавязкова. Давайте пазбіраем. Іх шмат, але яны... Калі ўжо падмацаваўся і пачысціў крэпасць, яны ўвогуле не праблема ні аб чым ворагі.
Так. Благословленная вода. Слухайте, а як благословленную воду робить? Що я такого зробив, що яны... А, може бути... Не упевнений. Як я отримав благословленную воду? Я не пам'ятаю гэтага елементу. Ну, перстенчик. Перстеночки гэта добра, перстенка у нас няма. Амаль. Ён абавязкова каму-небудзь будзе патрэбны. Магічная абарона, у каго менш за ўсё? Фізічная, магічная... Тут нормально. У Лоіс менш за ўсё ўвогуле любой абароны. Давайте ёй перстенок пойдзе. Хаця бы 2 наверх. Полили. Так, і тут атручаная штука. Атручаную, насамрэч, у нас можа гэты самы наш. Просто шкелет спокойненько походить, это вовле не проблема. Чаму яно так неяк дзіўна? Вось, давай, отчапіся. Атруты мы не боимся за яго, ён шкелет. Чаго ему бояться, правильно? А, это колокол нейкі. Так, ладно, не, давайте у іншы бок. Зараз разберемся. Калі б я мог гэта ў кішэню пакласці, было б увогуле цудоўна. Сир Лора, калі ласка, спыніся. Так, а гэта зялёная, яна вельмі далёка неяк б'е. Давайте прабяжымся пакуль. Колокол мы скарыстаем праз момант. Я просто тут агледжуся. Веточка. Ну, давайте яго ў бок просто перанесем. Сир Лора, калі ласка, спыніся быць у атруце бясконца. Сир Лора рэальна жадае памерці. Вось туды яшчэ далей. Угу, усё, нормально. Пытанне зараз з гэтым... Вось з гэтым. Што мне рабіць? Я магу за Лоіс расчысціць неяк, напрыклад, дажджом. Альбо гэта так не працуе. Не працуе, так? Па-па-па-па-пам. Няўжо воблака... Воблака ж павінна таксама знікаць з часам. Ці не? Ці мне патрэбна зараз падпаліць гэта, каб праз гэта хадзіць нармальна. Бярэш звычайную ваду, благословляеш. Вось пытанне моманта благословлення. Маланкай? Это па ваду мы электралізавалі. Не, добра. Ну давайте тады полымем. Адзіны выхад просто, які я бачу, гэта падпаліць гэта ўсё нахрен. А чаму яно не ўсё загарэлася? Ухта нейкая. Ну як бы часткова загарэлася, але не ўсё далёка. А, таму што на зямлі была гэтая, хутчэй за ўсё. Вада, правильно? Давайте яшчэ агнём. Зноў толькі частка. Ну, з-за вады хутчэй за ўсё атрымліваецца. Так, чысціцца, нормально. Ну и нормально, мне пытается... А, давайте яшчэ это, звон почистим. Потому что так само отрута. Ну все. На гэта мне падаецца ўсё. Мы можем спокойно ісці далей. Адзінае, што я можа вады яшчэ разорю. Оп. І ўсё. І нормально, і пачысцілі сабе тэрыторыю.
Добре, давайте за Фейна переходимо назад. Фейн, звон. Зараз заховаємося перед гэтым. О, блін, там Червоний принц отказав, але нам пощастило, там ящурка якраз таки йому простіше буде домовитися, може бути. І вона вже цілиться на нас з арбалета. Stand back, kinsman, and keep your hands off your weapons. Convince me you're no magister, or draw one last deep breath. Так. Рядите і не кранайте свою зброю. Переконайте мене, що ви не магістри, і альбо ви помрете. Ну, подергать за свой нашийник, это який магистр на нас повесили. Показать, что який ж мы, блин, нахрен магистр. Угу, и она расслабляется трохи. No, I suppose you don't look like a magister. Those dogs Ну не, are проявится, что вы не магистры. Except for Alexander himself, as it happens. Так, это собаки сами себе не привязывают. Ну, а нашийники себе свои не носят. Наколькі мне вядома, акрамя Александра самого. I apologize for the steel-tipped welcome. Я выбачаюся за гэта вітанне, I'll let you але тут наше жыцці на мяжы, ну, на кону. Так, я пропущу вас. Угу, я на веровку скидываю. come, ascend to the sanctuary of Amadia. You'll find you're not the only guest. Ну, цікаво, ці можна сысці з першага акту ў нашыйніках, але падаецца, успамінаю, што не. Калі хтосьці з вас сыходзіць з нашыйнікаў, то яны, по-моему, ну, раней яны просто самі адваліваліся на караблі. Вось прыкладна так. Ну, у нас было, але гэта было да выхада гульні. Ну, то бок, гэта яшчэ ранняя версія. Яны просто адваліваліся ў канцы першага акта. Альбо ўвогуле ніяк не тлумачылася, яны просто знікалі. У нас быў адзін гулец, у якога не было знята яшчэ. Be welcome to this sanctuary. Amadia's eye in the storm. Блін, тут усё яшчэ атрута, а? Давайте вось так зробім. О, блін. Згубіла настрой, ну, стаўленне да Фейна. Просто астатнія не будуць праходзіць тут. Гэта вельмі будзе напружваць. Яшчэ адзін ход. Усё само знікла, і ўсе астатнія палезлі. Вы бачыце. This woman is a dreamer. I can see the answers Mm. in her eyes. Яна адна з спячых. My question Яна можа бачыць сны і прадбачыць будучыню. Спячая гэта моцная нейкая групоўка, цэлы дом у імперыі яшчараў. you're too kind. Red Prince and the Dreamer exchange courteous pleasantries, as if they're finding themselves in a palace hall instead of a Яны паводзяць сябе быццам бы, ну, яны зараз паміж сабою типу размаўляюць, нам кароткі змест кажуць паміж Бахарай і Чырвоным прынцам, яны тлумачаць, што яны паміж сабой расшаркиваюцца, быццам бы яны шляхта якая. А вось быццам бы ў палацы стаяць. To your surprise, they next lie down on the ground. Потым яны ложацца разам на зямлю Fall asleep. і засыпаюць. What follows, though, is far from peaceful. Але што ідзе далей, зусім не спакойнае. Caught in the hold of some hideous nightmare. Яны быццам бы, яны пачынаюць біць па паветру, быццам бы змагаюцца за сваё жыццё, быццам бы яны знаходзяцца ў нейкім жудасным кашмары. Then they wake, haggard Потым яны and прачынаюцца, They стомленыя. see a vision. Brahmos, Яны кажуць пра сваё прадбачанне, Брахмос, і пра іншага чырвонага яшчара. Спытаць, усё з ім у парадку. Is the daylight I am now. There was death in that dream, chasing me like 100 hungry lions. Зараз са мной дакладна, зараз ужо са мной усё ў парадку. Там была смерць у гэтай мары, якая пераследавала мяне як сотня галодных львоў. Угу. But at least I've new directions. When we escape and find ourselves on the mainland once more, I must search for Brahmos the Wanderer. Угу. Але як мінімум у мяне ёсць зараз кірунак. Калі мы збяжым і апынемся на галоўным кантыненце, я павінен шукаць Брахмаса. Then I will finally know the
І тады я сапраўды буду ведаць Very secret праўду. of my soul. Самы сакрэт маёй душы. Ладно, як скажаш. Пашукаць Брахмаса. Так, гэта лагер бежанцаў. Тых, хто збег... Ну, як бежанцаў. Літаральна бежанцаў. Тых, хто збег з... Як жа ж ён? Тых, хто збег ад магістраў. Яны схаваліся тут. Большасць з іх не носіць, наколькі я бачу, яны ўсе не носяць гэтыя нашынікі. Таму яны могуць карыстацца крыніцай. He said his name. Barely even knew that much. But still. You're alive! Wasn't sure you would be. Samadel, this is the one I told you about. А гэта той хлопчык, якого ў самым пачатку сустрэлі. The dishevelled lizard eyes you with hope, though her hope is tinged with mistrust. Яна нам трошки не давярае, але яна шчасліва нас бачыць. Han tells me you helped him out of Fort Joy. For that, you have my thanks. Ган сказаў, што ты дапамог яму выбрацца з Форта Джой. А, гэта той... Не, гэта не той у самым пачатку, той, які быў у падзямеллі ў магістраў. Мы яму дапамаглі, і ён сюды дабраўся. Няма за што. Што ў яе? У яе заклёная агня. Гэта цікава. Супернова, фаербол. Ну, цудоўна. Фаербол бы ўзяць. Пры гэтым ён каштуе нармальна. Так, у нас... А, не, у нас грошы ёсць. Грошы у нас ёсць. Можам падумаць наконт таго, каб штосьці набыць. Can I ask if... Did you happen to meet a man named Gareth on your way here? Ці сустракалі вы чалавека па імені Гарет на нашым шляху? Гарета. А, Гарета яны, зразумеў, я памятаю, што за квест. Яны згубілі чалавека аднаго. Шукаюць. Не ўпэўнены, чаму? He'll be back, Samadel. I know he will. He has to. Ён павінен вярнуцца самадаль. Я ведаю, што ён гэта зробіць. He has to, indeed. Нам патрэбны наш лідары. І калі ён не вернецца з дапамогай, у нас няма надзеі. Якую ж дапамогу Гарет можа прывесці да вас? Have you heard of shriekers? Ці чуў ты пра крычачых? Han looks down with a flinch. Samadel Хан уздрыгнуў, калі пачуў гэта. Самадэль цягнецца і бярэ яго за руку. Яе... Як яна? Ну, яна карацей сціскае зубы. They're weapons that can kill with a screech. The Magister's patchwork them from... Яны зброя, якая можа забіваць крыкам. Магістры... We're not afraid to fight. Магістры, як неяк прымацавалі іх да жывых магаў крыніцы. Зразумей мяне правільна. Мы не баімся змагацца, але мы нічога не можам зрабіць з крычачымі. The priestess at the shrine told Gareth some ancient secrets. Some defenses... Святарка гэтай святыні сказала Гарету некаторыя старажытныя сакрэты, некаторыя абароны, некаторыя пэўную абарону, якая можа быць, якую можна знайсці у збройніцы Бракуса. І ён потым пайшоў туды, надзея знайсці гэта, што бы гэта ні было. Мы можам дапамагчы чым-небудзь? Вельмі прыемна гэтая прапанова, але вам лепей паразмаўляць з сквайрам Гарета, Экстэрам. Ён будзе ведаць, дзе можна прымяніць вашыя таленты. А зараз, Хан, давай паглядзім на твою траўму нагі. Catch you later, Skipper. It's good you're here. Добра, што ты тут. Добра? Цудоўна. Адпачывайце. Захаваемся? Я праходзіла першую главу не столькі разоў і каралев, але разы 3 на маім сумленні я не ўмею вяртацца ў гульні нідзе пасярэдзіне сюжэту. Ну, карацей, так, я разумею. Ёсць верагоднасць, што мы пройдзем Divinity Original Sin 2, ёсць верагоднасць. Даўно ў маім спісе не пройдзены гульдзін. Так. Дона. Адзінае што, я скажу,
мой мінус, скажем так. Гэта РПГшка, зноў шмат тэрмінаў і шмат перакладаць. То бок, ну вось такое. Давайте захаваемся. І ўсю гэтую броню можна сабраць просто так. Яна хоць і старая, але дзіўна. А, ну не, яна просто ні аб чым ужо нават для мяне. А ты, хлопча, Кербан. Grim-faced man sifts through a pile of badly damaged weapons, salvaging the repairable, ditching the he picks up a rapier. І Grimfaced. Ну, карацей, засмучаны чалавек сядзіць на цэлай купе вельмі пашкоджанай зброі, якую можна проста, абіраючы тое, што можна адрамантаваць, і выкідваючы тое, што зламана. Ён падбірае рапіру. Лязо было гэта самае надломлена і падзелена на два кавалкі. Яго хілд. Ладно, неважно, карацей. Ну, тая штука, яка руку абараняе. Я забыўся, як она. Скручаны. Вельмі простая зброя. Яшчэ горш, калі зламаная. Спытаць, чаму, навошта ён трымае яе. He holds the damaged blade up to the light. Ён падымае зламанае лязо, клинок да святла. Это быў меч Халорна. Это быў яго першы. І таксама і апошні. Ён не збіраўся тут паміраць, але ўсё ж такі помер. І ён не быў самай звычайны, і ён быў звычайным чалавекам з незвычайным сэрцам, гэты Халорн. І ён помер за тое, што ён у тое, што ён верыў. Я думаю, што пасля Хейдасу зрабіць яшчэ адну спробу, калі штосьці не пераб'е. Дарэчы, у Хейдасе я не тое, каб шмат часу па-за стрымамі канкрэтна ў нейкія свае гульні гуляю зараз. Ну, прям... Ёсць Warcraft, так, у яго з гільдыі гуляем, але... Ну, World of Warcraft, WoW. Але, акрамя гэтага, нічога амаль не паспяваю, але ўсё ж такі на папярэднім тыдні нешта начы засядзеўся. Усё ж такі першы... Кронас пераможаны, карацей, адзін раз. Так што хочацца яшчэ далей пагуляць, але ўсё часу не знайду. Так. Давайте пагандлюем, што ў яго ёсць. Гэта некрамантыя, так? Так, некрамантыя і прызывы ў яго. У нас ні некраманта, ні прызыўніка няма. А, вось. Двуручны меч. Але я пакуль не накіроў, мне няма жадання рабіць, ну, браць двуручныя мячы. Так. Вось гэта неблагі, трошка лёгкае паляпшэнне. Але гэта не тое, каб настолькі прынцыпова. Усё гэта не тое, каб важна. Руна. Я ўвогуле такога не памятаю. Ну, добра. Броня можа быць. Вось гэтая броня прям... А, яна дадае некраманта яшчэ. Яна патрабуе сілы 11. Некрамантая для ваяра. Па сутнасці, у нас ваяр ведае толькі заклёны баявыя, так? Але інтэлектам ён будзе не вельмі. Няўжо некрамантая? Некрамантая ж таксама ад інтэлекта залежыць. Не вельмі файна было. Альбо проста ўзяць вось гэта. Не, ладно, давайте потым. Закупіцца добра было бы, але гэта не настолькі прынцыпова. Спытаць, во што верыў Харлорн. Во што ён верыў? Ён верыў у праўду, ён верыў у надзею. Ён верыў, што Александр гэта забойца абуджанага богам. Ну, бога абуджанага, скажем так. Я веру, што як мінімум з адной рэччу ён меў рацыю. Так. Узяць рапіру, заўважыць скрыўленне на клінку. Падняць меч, апусціць яго моцна на край стола. The point breaks away, leaving a jagged edge.
The sword is short. Кропка адламываецца, пакідаючы надломлены край. Меч зараз карацей, але ён будзе больш, ну, будзе больш небяспечным. Ну, карацей, так, ён пасунуўся да участку рапіры. Перадаць рапіру назад. Ты хто такі? Паціснуць плячыма. Просто одна яшчэ душа, якая спрабуе выбраць, ну, як это. Яшчэ одна зламаная душа, якая жадае быць адрамантаванай. Так. Сказаць яму, што мы яго нагода, каб працягваць, калі ён гэтага жадае. He realizes, to his surprise, that he Ён сам здзіўляецца і разумее, што ён трымае зброю ў яго руках, гатовы да бойкі. Ён усміхаецца, хавае зброю і вяртаецца да працы. most of this is scrap. Хоць трошки яму настрой падымем. Вось яна, Граціана, гэта святарка мясцовая. Before you stands a figure, her body wreathed in cloth. All you can see of her eyes are two dark holes. Перед табой стаіць фігура, яе... Блін, я баюся, я тут за мікрафон чапляюся, я спадзяюся, он не вельмі перашкаджае. Зараз пагляджу. Не, калі я за дрот так чапляю, вам не адбіваецца. Як мінімум, яно ціха вельмі. Я просто реально, я сяджу, каб вы разумелі, я нават на мышцы руку не трымаю, я просто сяджу, у меня две руки на коленях. Вось, я сяджу, читаю просто, у меня книжечка передо мной. Я думал, я забыўся, што лагер даволі вялікі. Шыра, я думал, што лагер там нейкі маленькі, але не, я помыляюся. Перед вами стаіць фігура, яе цела полностью пакрыта тканінай. Усё, што вы можете пабачыць, гэта яе вочы, як две цёмныя дзюркі ў яе масцы з арнаментам. Процягнуць. Да благослови цябе Амадія, дзіця. Я не бачыла гэты твар у нашым сховішчы дагэтуль. Скажы, хто ты? Першы варыянт. Скажи, што мы ніхто, просто падарожнік, які праходзіць міма. Варыянт Фейна. Сказаць, што мы незнаёмец для гэтых зямель, і мы вельмі хацелі бы трапіць дадому, давайте гэта і скажам. Я шчыра веру табе. Ну, падарожнік, ты можаш заўсёды застацца тут. Мы заўсёды будзем, як гэта, шчаслівы мець цябе тут. Я Граціана, святарка Амадіі. Это прывілегія для мяне, каб сустрэць цябе у яе санктуарыі ад жудаснай багны Бракуса. Бракус, нагадваю, гэта старажытны кароль. Ката чуйна, так? То вы кожны раз, калі ён там міў-міў-міў, вы на стриме чуеце. Яго просто носіць, расклад трошки збіўся, так? Ён, я не ведаю, можа быць з-за таго, што мы пазней прачынаемся літаральна амаль перад самым стрымом, і у выніку каточак, як бы, звычайна ўжо ў гэты момант ён ужо супакойваецца і проста спіць. Але, як вы разумееце, таму у нас камеры няма, дарэчы, таму што катка носіць. Так, спытаць, чаму яна ператварыла свой дом у сховішча для гэтых шукаючых. Шукаючыя гэта, па сутнасці, людзі, якія збеглі. Давайте вось гэта. She pauses for a moment before answering. Яна замінаецца, як гэта? Ну, яна спыняецца на момант перад тым, як адказаць. Мы заўсёды павінны імкнуцца дапамагчы тым, хто пакутуе. Шмат гадоў я не разумела гэтую простую праўду, і яшчэ больш я спрабавала выправіць свае памылкі мінулага. Што ж яна такога нарабіла ў мінулым? І гледзячы на маску, мы можете зразумець, што яе твар хутчэй за ўсё, ну, па тыпу, як гэта, напружыўся. Час — гэта рака, заўсёды працякае побач. Няма нічога добрага ў тым, каб успамінаць тое, што было дагэтуль. Толькі, як гэта, прыймаць тое, што тое, куды нас прынясе яе плыня. У гэтым месцы я магу пакланяцца багіне Амадіі і дапамагчы тым, хто... Так. And help those who come to me for aid. І дапамагчы тым, хто прыйшоў да мяне за дапамогай. Я жыву добрае жыццё. Той чалавек, якім я была, ужо помер.
Та яго ўжо няма, що я то помер нейк. Ён смешна гаралпаніць. Ну, ён так яго, ён вельмі смешны каток, я вам скажу. Прям... Люцик гэта просто нешта. Так. Спыніцца, гледзячы на яе маску. Дакладна ж яна не... The woman freezes in place and starts to stutter. Жанчына, як гэта, спыняецца і яе пачынае трошки трасці. It was nothing. Simply a turn of phrase. Nothing more. Нічога такога, просто такі, так гавораць, нічога больш. Можна размову яшчэ раз? Я, можа, упусціў нейкі момант у яе фразе. А, я ж могу просто вверх прокрутіць. Так. Чалавек, якім я была, ён мёртвы. Слухайце, яна дакладна шкілет. Таму яна ва ўсіх абмотках гэтых. Глядзець на яе, сказаць, што мы ведаем, што штосьці хавае, і нам падаецца, што мы ведаем што. Ты нічога не ведаеш. Нічога ў маім жыцці. Нічога аб рэчах, якія я бачыла. Нічога аб рэчах, якія я зрабіла. Яна адварочваецца ад цябе, як гэта, у сваіх робах. Эй, мы не скончылі крыкнуць, пацягнуцца за яе рукою, пацягнуцца за яе рукою. Калі вы хапаеце за руку, то ваши пальцы сціскаюць не руку звычайную, але просто косткі. Праз яе тканіну вы можете адчуць, што яна нічога больш за шкілет. Не край мяне. Отпусти мяне. Патрабаваць яе даведацца, чаму яна хавала гэта ад нас. Романсім, ну вядома. Гэта прям нам парта ідэальная. Шкілет. У нас шмат чаго агульнага. Напрыклад, косткі. Колькасць костак у нас, магчыма, хутчэй за ўсё у нас супадае колькасць костак, нам ёсць што абмеркаваць. Так, выпусціць яе і выбачыцца. Мы не жадалі яе пакрыўдзіць. Жаданні не варты нічога, калі дзеянні прыносяць шкоду. І ўсё, што я пытала, гэта каб мяне пакінулі ў спакою. Так, спытаць гэта таму, што з гэтага яна заўсёды ў масцы. Каб схаваць сябе? Яна ўздрыгвае трошкі, калі ўзгадваюць сапраўдную сябе, але ўсё яшчэ застаецца, трымае сябе ў руках. Гэта маска, апошняя частка чалавечнасці, якая ў мяне засталася. Адзіная рэч, якая утрымлівае мяне, як гэта? Renders me fair to my people. Карацей, трымае мяне з людзьмі, я не ведаю, нават удала не перакладу. Я думала, што ты з усіх гэта лепш за ўсё зразумееш. І ты робіш шмат добра тут, а не гледзяш на то, як ты выглядаеш, ты добры чалавек. Ці не навучыўся ты нічаму ад тых, хто носіць смяротную плоть? Яны баяцца ўсё, што іншае. Усё, што адрозніваецца, усё, што іншае. Яны не прымуць мяне. Не, найбольшае, на што я магу спадзявацца, гэта міласць. І мне яна ёсць, за слоў Амадія. Вызначыць, што магчыма, калі б яна была дапамагчы больш, яны бы прынялі яе. Можа, не самая добрая ідэя. Што если меркаваць двум шкілетам? Боль у костках, сітуацыя, калі адна з іх негдзе згубляецца. Мне цікава, карацей, такі вось просто абсалютна нюанс, так? У нас ёсць мышцы, так? У нас ёсць гэтая самая, як бы структура акрамя шкілета. Шкілет сам па сабе, як бы, важная рэч, але мышцы, па сутнасці, дазваляюць, яны чапляюцца за косткі і дазваляюць, як бы, як такому... кляліцы, карацей, рухацца, так? Пры гэтым мышцы, па сутнасці, ствараюць яшчэ дадатковую прастору паміж косткамі. Мне цікава, калі ты шкілет,
І вось тут ужо нюанс, я разумею, што гэта можа быць нюанс магіі ці не магіі, але калі ўявіць, калі ты шкілет, ты па ідэе цябе нішто не абмяжоўвае тэхнічна скласціся ў зусім незвычайную канструкцыю. То бок шкілет можа скласціся ў груду купу касцей проста. Тэарэтычна, так? Вось. Я разумею, што магія трымае шкілет, ну, мы кажам абсалютна пра магічную штуку. Магія, яна, тыпу, абмяжоўвае шкілетак так, каб ён хадзіў так жа сама, як пры жыцці, альбо не мае аніякіх абмежаванняў, і гэта проста косткі сабраныя абы як. То бок, па сутнасці, мы можам сабраць з некалькі шкілетаў, мы можам сабраць, тыпу, дыназаўра, тиранозаўра рекса, ну, тэарэтычна, глобальна. Правильно? Нам жа нешта, калі мы маг, мы, па сутнасці, ніяк не абмежаваны, нам проста патрэбны косткі як матэрыял. Ці могуць шкілеты абмяняцца косткамі? Вось, яшчэ добрае пытанне. Тыпу, будзе ли магія працаваць тады? Я разумею, што гэта датычыцца кожнага сусвета ў асаблівасці, я разумею, што гэта такі ізбіты, гэты самы, фэнтэзійныя троп, вось гэтыя шкілеты, так, жывыя. Ну, настолькі забітая, што ніхто ўжо не здаецца гэтымі пытаннямі, але яны мяне як з дзяцінства клапацілі, так і ўсё яшчэ клапоцяць. Моего абмяжоўвае фантомная памяць костак. Так, то бок можа быць тиранозаўра рекса нельга сабраць. Зноў жа, я разумею, што ў сусветах магічных у кожным сусвеце свае прыкалдэсы і кожны кажа там сваю умоўнасці, так? Але калі ты становішся яшчэ данжэн-майстрам, цябе гэтыя пытанні, якія цябе не хвалявалі ўжо на працягу па тыпу 20 гадоў, яны зноў з'яўляюцца. Проста таму, што людзі пра гэта могуць падумаць, а раз людзі пра гэта могуць падумаць, у цябе павінны могуць быць ужо на гэта адказы, лепей іх мець на ўсялякі выпадак. Вось у мяне як бы ёсць для таго, каб патлумачыць у сваім сусвеце, але глобальна некрамант жа можа з костак што заўгодна сабраць. Спытаць наконт яе багіні, якая яе абараняе. Амадзія, бласлаўлёная маці магіі. Усе, хто яе карыстаюцца, могуць адсачыць, што іх крыніцай з'яўляецца яна. Гэта яе святыня. Яна падтрымлівала мяне тут шмат гадоў, нават калі нават небяспекі багны Бракуса параджалі утапіць мяне. Ты выглядаеш, як гэта, заклапочаным, дзіця маё. З табой усё ў парадку. Пахістаць рукою. Нічога такога. Амадзія проста нагадвае нам кагосьці. Фігура у каптурыку, у каптуры глядзіць на цябе, стрымліваючы свой позірак. Выглядае так, быццам, адчуваецца так, быццам бы яна жадае штосьці сказаць, але яна сумняваецца перад тым, як яна глыбока кланяецца. Добра, як ты скажаш? Так, спытаць, чаму яна вырашыла застацца тут, у гэтым месцы закінутым. Яно не заўсёды было такім. Гэтая багана была калісьці багатай цудоўнай зямлёй. Перад тым, як ён прыйшоў, перад Бракусам. Спытаць яе, што яна можа распавесці нам пра Бракуса. Яго больш няма, дзякуй багіне. Прайшло шмат стагоддзяў, калі ён хадзіў па Рэвілону. Рэвілон — гэта сусвет. Але ён усё яшчэ кідае цень на гэтай землі. Ён кіраваў гэтым сусветам як тыран, гэтымі землямі як тыран і пачвара. Ён скраў сваю крыніцу. Ён... Што? Ён па сутнасці зямлі. Ён скраў крыніцу зямлі і пакінуў толькі смерць. На гэтай зямлі ён пабудаваў і тэставаў сваю зброю. Гэтыя багны былі месцам для яго і яго некрамантаў. Шмат каму не пашчасціла прыбылі сюды. Бласлаўлёныя тыя, хто померлі хутка, альбо ўвогуле померлі. Ці пісаюць вампіры? Вампіры тэхнічна андэды, правільна? Таму яны не могуць пісаць. Але у іх усё яшчэ застаецца як бы ўнутраны вантробы іх, правільна? Таму тэхнічна яны не могуць пісаць у зразумелым сэнсе. Але калі яны жа могуць насалоджвацца па тыпу вінчыкам, правільна? Яны могуць піць. Дракула мог. Па-мойму, не, пачакайце, Дракула не піў нічога.
У кнізе ён нічога не піў. Таму калі браць Брэма Стокера, то ну, у Дракулу Брэма Стокера, то тады, хутчэй за ўсё, яны не п'юць. І таму не могуць пісаць. Але тэхнічна яны могуць заліваць сабе ў рот рэчы. І таму, можа быць, раней ці пазней гэтае штосьці выцякае. Таму, калі вы бачыце гэта самы вампіра, хутчэй за ўсё у яго будуць мокрыя парткі. Бываюць жа косткавыя тытаны усялякія, калі з 3-4 шкілетаў складаецца адна істота. Так, вось гэта цікава, так? Але куды падзенецца вадкасць крыві? Лагічна, але ці, можа быць, вампіры настолькі эфектыўна апрацоўваюць вадкасць крыві, што яны ў выніку поўнасцю нічога не застаецца. Можа быць, за таго, што яны халодныя, ну, яны, ну, тыпу, з іх вада... Можа быць, яны выпарваннем, па тыпу, з іх сыходзіць проста вадкасць уся. Можа, ім не патрэбна столькі крыві. За таго, што яны андэды, яны, можа, не столькі крыві патрэбна. Але ўсё ж такі яны, тыпу, вельмі хутка рухаюцца, вось гэтыя ўсе моцы ў іх шмат. Дарэчы, моцы — гэта таксама ўсё трошкі прыдуманая рэч наверх. Брэм Стокера такога не было. Вось, гіганцкая моцы яны ніяк не валодалі. Яны былі, хутчэй, падманшчыкамі вельмі моцнымі. Вось у гэтым быў прыкалдэс. Ну, як у Дракула, як мінімум. Таму, можа быць, яны проста... Можа быць, яны пап'юць крыві крыху і могуць на працягу доўгага часу не піць нічога. І яна потым проста выпарыцца ўся з іх, гэтая вадкасць. Мы-то п'ем шмат, ну, тыпу, літрамі і літрамі кожны дзень. І з ежы яшчэ з рознай раслін там здабываем, то бок мы шмат вадкасці атрымліваем. Вампірам, можа, столькі не патрэбна, можа, ім крыху на працягу тыдня. Альбо некалькіх тыдняў, можа, гэта ўсё выпарваецца проста. Так. Давайте трэці варыянт. Уздрыгнуць. Мы чыталі наконт караля крыніцы. Гісторыі ўвогуле не нават не падобны на праўду. Ён быў жорсткім, сквапным і забраў з гэтай зямлі ўсё жыццё. Ён сапраўды быў жахам. Сапраўды, магістры нават забралі з сабой самыя горшыя інструменты Бракуса. Спачатку ачышаючыя палачкі, а потым гэтыя крычачыя. Без гэтых больш моцных палак... Так, without something more powerful than the sticks the seekers are armed with. Ага. Добра, без нічога больш моцнага, чым тыя палкі, якія ёсць у шукаючых, то бок тыя, хто тут схаваліся. Гэтыя пачвары заб'юць іх усіх да апошняга. Спытаць, дзе іх лідар? Ён збег у багну. Ён пытаў мяне наконт дапамогі супраць крычачых, і калі я нарэшце сказала ім, што ёсць хованка выкаванай, ну, як гэта, Soulforged, зброі выкаваных з душ Бракуса, ён збег туды, каб знайсці яе. Вельмі рашучы рух, але вельмі дрэнны. Акрамя таго, калі ён не вернецца з дастатковай зброяй для ўсіх людзей тут, і мне падаецца, што гэтыя шукачы, ніхто з іх не вернецца, не выберацца з гэтай выспы з паветрам у сваіх лёгкіх. Добра. Ну, камусьці патрэбна яго выратаваць, пытаць, куды ён пайшоў. Ён адправіўся на поўнач, у руіны збройніцы Бракуса. Але мы не можам даведацца, што ён там знайшоў, нават калі ён перажыў багну. Мы дапаможам. Добра. Экстра, вось якраз такі Аншел. Блин, тут яшчэ ёсць персонажы. Давайте з усімі размаўляць.
Двор стаіць каля маладой жанчыны. Ён, падаецца, вельмі сфокусаваны на ёй, шэпча нешта і спакойна напявае у яе вуха. Яна глядзіць у паветра пустымі вачыма. And bone. Fire and Кроў і косткі, агонь і дым, смерць і горш. Hush now, Leia. Спакойней, Лея. Яны цябе больш не пакрыдзяць. Ты ў бяспецы. Once Gareth gets back, Калі Гарэт вернецца, you'll see мы вернемся дадому. it'll be fine. Усё будзе ў парадку. The woman rubs her neck, raking her nails across her skin as she whimpers. Як гэта? Жанчына пацірае сваю шыю, упіваючыся сваімі пазногцямі ў сваю скуру, калі яна стогне. Спытаць, што яна робіць са сваёй шыяй. Dwarf starts at the sound of your voice, gripping the woman's arm for a moment before he relaxes. Дворф паварочваецца на гук твайго голаса, ухапіўшыся за руку жанчыны на момант перад тым, як ён расслабляецца. О, новыя людзі. Hope you aren't bushwhacked by the Magisters too. Спадзяюся, што вам weren't bushwhacked. Не ведаю, што... Спадзяюся, вам магістр таксама не ляснулі. Her neck. А наконт яе шыі, яна памятае She once wore. той нашыйнік, які яна насіла. Lucky for us. На шчасце нам, Monster removed him. у яе хапала здольнасці зняць іх. Тут было шмат магаў крыніцы, якія былі вызвалены дзякуючы ёй. Паглядзець на жанчыну і спытаць, ці не выглядае яна трошкі быццам не адсюль. Aye, that were my call. She's not suited to this. Быццам не ў сябе трошкі, вось, я неправильно сказаў. Так, не я гэтага паспытаў. Яна пад гэта не падыходзіла. Крычачыя сабакі і людзі, сябры, ціха крычачыя скрозь зашытыя рты. He puts his arm around her as she starts to sob. Ён, як гэта, абдымае яе, калі яна пачынае плакаць. She's delicate at the best of times. Яна делікатная, нават у самыя лепшыя свае часы. Я спытаў Сімона, каб ён даў штосьці, каб яна расслабілася, але Гарэт гэта адзіны чалавек, які трымае яе ў спакоі. Didn't need her to remove Urdas' collar. She'd be safe somewhere far from here. Калі б яна нам не была патрэбна, каб зняць, We're all for як гэта, колар, я ўсё забываюся, нашыйнік Вердаса, мы б яе адправілі кудысьці ў бяспечнае месца падалей адсюль. Але зараз, калі ў нас спынілася наше ратаванне ўжо спынілася, гэта ўжо не патрэбна нават. Спытаць, усё, вы мяне згубілі. Спытаць, чаму Гарэт так важен для Леі. the caravan headed to Fort Мы былі часткай каравана, які накіроўваўся ў Форт Джой. Вось гэтыя нашыйнікі, ўсё. Гарэт і шукачы напалі на караван і вызвалілі нас. Вызвалілі кожнага з гэтай пасткі. But now he's off searching for weapons. Але зараз ён шукае зброю, каб перамагчы гэтых крычачых. Sit here. І ўсё, што нам застаецца, гэта чакаць тут, думаючы аб тым, аб богаабуджаных, якіх мы не вызвалілі. Што ён мае на ўвазе пад богаабуджанымі? fragments to whole. Ад кавалкаў да цэлага, ад іх мінулага да іх будучыні, ад іх надзеі да She нашай. ain't detailed, but she ain't wrong. Яна хоць і не кажа гэта ўсё ў дэталях, але яна не памыляецца. Богабуджаная гэта наша надзея, якая з якіх новы боскі, дивайн. Я ўжо святы, карацей. Давайте вось, новы святы можа быць народжаны. Someone to replace Lucian and push back them void wolves. Хтосьці, хто можа замяніць Люцыяна і пазбавіцца ад гэтых пачвар бездання. Хтосьці, хто верне парадак і абароніць крыніцу. Так, я бы размаўляў з Экстэрам, калі ты жадаеш даведацца больш. Скажыце, як вы пазнаеце богаабуджанага? Ёсць шляхі, але я іх не ведаю. Адзіную рэч, якую я ведаю, слухай, They react пачвары... like no one else. Гэты сам пачвары з бездані ведаюць. Яны будуць рэагаваць на богаабуджанага так, як на нікога іншага. Dogs in wolves' clothing.
Як гэта? Лаючыя сабакі у вопратцы ваўкоў. Так, уздрыгнуць, вымачылі дастаткова пачвар бездані на ўсё жыццё. Зубы ў моры, зубы ў багне, зубы ў паветры. Так. Няма чаго клапаціцца, Гарэт хутка вернецца, і мы будзем дома. Так. Пыта, чаму Лея так на Лею так уплывае Гарэт? А, я думаю, ўжо пыталі. The dwarf starts to Добра. Smoke and screams. Echoes of death. Са стрымоў Луаліці? Луаліці гэта хто? Я не ведаю. Па Baldur's Gate 3 я даведаўся, што вампіры могуць кантраляваць кроў і сваю таксама. І ў інтымных зонах таксама. І такім чынам Астарыян можа рабіць верталёцік сілай розуму. Ага. Магчыма, такім чынам вампіры лятаюць. Добра, ладно. Ну, не тое, каб лор accurate, факт. Гэта, скажем так, дадумка. Ну, як бы шмат дзе дадумка. Вось. Не ўсе вампіры могуць кантраляваць кроў. Калі мы кажам пра ДНД, то не ўсе вампіры могуць кантраляваць кроў. Так. Сваю чужую, неважна. То бок, па сутнасці, гэта, скажем так, гэтага няма ў іх статблоках. Я вам скажу, я чытаў гэтыя статблокі. Я чытаў іх з 3-го выдання ДНД. Ёсць гэтыя самыя, у пэўных выданнях і даданках былі тыпу вампіры крыві, то бок яны па сутнасці мелі такія здольнасці, але яны паўмагі такія. Зубы ў паветры, зубы ў багне, зубы паўсюль. Мы прыйшлі ў стаматалогію. Дык не, ну так важна ж якія зубы, здаровыя, нездаровыя, гэта ж вельмі важны факт. Будзем жыць цяпер з гэтымі ведамі. Ну, вам всё. Шляху назад няма. Давайте вось гэты экстар, які сквайр Гарэта. Малады чалавек у брані, якая больш на яго на пару памераў, ходзіць вакол стала, на якім ляжыць шмат мапаў. А яго твар, на яго твары, як гэта, фрустрацыя. Ну, просто фрустрацыя, давайте так пакіну. Кожны падыход заблакаваны, халера. Якія ўвогуле тактыкі могуць падыходзіць для супраць гэтых пачварта? Ён глядзіць уверх, вельмі хутка ён разумее, што ён таксама, ён разумее, што па-першае, вы тут знаходзіцеся, па-другое, што вы не нехта, каго ён ведае. Хто вы такія? Так, сказаць, што мы збеглі з Форт Джой. Маг крыніцы? Сапраўды? Я б мог здагадацца. Шукачы заўсёды могуць пазнаць мага крыніцы, калі яны такога бачаць. Зрабіць паузу, сказаць, што мы сустрэлі эльфа, якога клічуць Вердас у падзямеллях Форта Джой, які ўзгадаў групу, якая можа нас шукаць. Вы сустрэліся з Вердасам? Але, на жаль, ён амаль, можна сказаць, мёртвы. Мы шукачы, пра якіх ён казаў. Мы павінны былі вызваліць яго, замест гэтага мы падвялі яго. Мы не да канца ўпэўнены, хто такія шукачы. Шукачы мы аховы сапраўдных прынцыпаў Люцыана. Ёсць магі крыніцы, якія ідуць па яго шляху і могуць стаць святымі, богаабуджанымі. Мы шукаем іх і абараняем іх. Вердас быў богаабуджаным, нашай лепшай надзеі, нашай апошняй надзеі, хутчэй за ўсё. Мы спрабавалі вызваліць яго, але ў нас не атрымалася. Зараз адзінае, што мы можам рабіць, гэта збягаць. І магістры загналі нас у кут. У іх ёсць зброя, якую называюць крычачымі. Калі мы паспрабуем пайсці супраць іх, мы памрэм. Мы ўжо шмат згубілі. Мы шмат каго згубілі.
Так, спытаць, ці атрымаецца ў іх знайсці яшчэ больш богаабуджаных, калі у іх атрымаецца збегчы. Chances are dwindling. Нашы шансы ўсё змяншаюцца. Killing what few Godwoken there are. Выглядае так, быццам бы хтосьці забіваў усіх тых усю ту невялічкую колькасць богаабуджаных, якая тут была. Alexander himself is Godwoken. Александр сам з'яўляецца богаабуджаным, але ён усё яшчэ не ўзнёсся. Wouldn't put it past him. Ён усё яшчэ не замяніўся, не заняў месца святога. Давайте так, трошки адступлення, так, яны, у прынцыпе, тлумачаць нам, але ў гэтым сусвеце святы гэта вельмі важная, як бы, персона. Я не памятаю, чаму, гэта не вельмі важна, як бы, ў кантэксце, але ўвесь сусвет развальваецца без гэтага. Патрэбны святыя. Гэтаму сусвету патрэбны святыя. Адзін святы як мінімум. Я так разумею, увогуле адзін ён толькі можа быць. По-мойму, пачакайце-ка, не, нам нават тлумачылі ўжо. Святые гэта тое, што утрымлівае цемру. Некалькі багоў абіраюць, яны разам, як бы, яны самі не могуць паадзінку спыніць цемру, але калі яны збіраюць усе свае, яны па сутнасці аб'ядноўваюцца разам, богі, і скрозь аднаго аватара, як бы, гэта робяць. І гэты аватар і з'яўляецца святым. Луаліці — гэта англамоўная стрымерка, стрыміць Baldur's Gate 3, Kingdom Come Deliverance, Cyberpunk, Souls-лайнкі, усялякі новыя гульні і сябрую з распрацоўшчыкамі і акторамі агучкай. Ага, окей, добра. Я не тое, каб шмат стрымераў ведаю. Я, скажем так, я ведаю больш беларускамоўных стрымераў, чым я ведаю англамоўных. Я літаральна, можна сказаць, там 2-3 гляджу, 4, можа быць. Вось 4 у мяне, па-моему, у падпісках ёсць, і ўсё. І, як бы, у мяне, па сутнасці, мой спіс тых, за кім я сачу, гэта 4 стрымера і англамоўных, і ўсё астатняе беларускамоўнае. Вітусы, тому асветлены, які ці прасветлены, дівайны — гэта святыя. Дівайны — гэта, святасць. Проста яны кажуць пра святога. Яно не прасвятленне, яно канкрэтна святы ў сэнсе боскі. Дівайн — гэта, па сутнасці, святасць на ўзроўні боскасці. Вось такое. Гэта, можна сказаць, значэнне гэтага тэрміна. Вось, святасць і боскасць. Так, гэта яно. Я думаю, што яго правільней было бы называць святым з вялікай літары. Вось. Альбо боскі можна. По тыпу, ён по тыпу святы, вось гэты чалавек, які быў абраны, ён боскі. Просто у нас святые пасмертнае званне. Святы з вялікай літары, гэта ж, слухай, мы кажам пра магічны сусвет, пра фэнтэзі сусвет, і тут тэрміны могуць замяняцца. З кожнай гульнёй, з кожнай увогуле такім, не важна, як мы выкарыстоўваем гэтае слово, важна, як яны выкарыстоўваюць гэтае слово. Вось, таму яно з вялікай літары, і яно добра адрозніваецца ад звычайнага святога. Вось. І тым больш у кантэксце яны выкарыстоўваюць гэта проста як тэрмін. Я думаю, нармальна. Гэта для фэнтэзі нармальна абсалютна браць нейкае слово, якое працуе зусім па-іншаму, і выкарыстаць яго ў зусім іншым кантэксце. Гэта нармальна для фэнтэзі. Калі ён стаіць за гэтым, тады ён ставіць будучыню Ревелона на гэта самае. Ён ставіць у зараз ён скончыць, я чую яго, я збіваюся. Тады ён ставіць на кон будучыню Ревелона толькі для таго, каб пацешыць сваё эха. Нам патрэбна прабрацца скрозь гэты крычачак, каб знайсці кагосьці, хто больш варты, хто гэтага больш заслугоўвае, то бок іншых богаабуджаных. Як бы з іншага боку, чат, я не перакладаю, мы не займаемся зараз перакладам, так? Мы можам шукаць лепшы тэрмін, але я карыстаюся проста з-за таго, што тэрміны ёсць. Я нейкі тэрмін запомніў, вось, і ў галаве ён узнікае, мне проста гэта важна для тэмпа яшчэ, так? Я стаўлю тэмп важней, чым маю дакладнасць. Я магу не вельмі ўдалае слово падабраць, але калі я ўзгадваю яго часцей, чым іншае слово, якое больш трапнае, то лепей я ім і буду карыстацца. Вось і ўсё.
Назовем их лямпачкамі. Яны таксама могуць быць і лямпачкі. Спытаць, што такое крычачае. Яны калісьці былі магамі крыніцы, але пасля, што б гэта ні было, зменаў, якія магістры зрабілі з імі, іх смерць, яны самі прадвеснікі смерці. Калі яны пабачаць цябе, яны імгненна цябе забіваюць. Пасля таго, як мы адышлі сюды, наш лідар, сэр Гарэт, адправіўся пашукаць нейкую старажытную зброю, якая можа супрацьстаяць гэтым пачварам. Тады мы можам прабіцца скрозь блакаду магістраў і збегчы з гэтай выспы. Але ён не вярнуўся. Калі сэр Гарэт не можа... Калі ён не вернецца з гэтай зброяй, тады гэтая выспа будзе нашай магілай. Мы пашукаем Гарэта і гэтую зброю. Ты дапаможаш нам? І яго плечы заўважна расслабляюцца. Цяжкая броня на іх становіцца з шчаўком, не клінк, ну по типу дзынк, я не ведаю, які у нас... У мяне, дарэчы, праблема з беларускімі гуказайменнікамі, у сэнсе таго, што гэта выключна моя праблема, я іх амаль не ведаю. І гэта бачна, і карацей, гэта прыходзіцца гугліць, і калі у вас ёсць параіць нейкі гуказайменнікі, усе гэтыя, ну, вы разумееце, пра што я кажу, так? Калі у вас ёсць добры слоўнік, у якім ёсць, мне патрэбна прыкладна, ну, да халеры. Я не пра десятак кажу, не пра 20. Мне патрэбна 10-50-100 дакладных нейкіх. Бздынь, ну, типу такога. Вось гэта ўсе гукі, якія мы, звычайна, якія было бы правільна выкарыстоўваць бы ў беларускай. Калі у вас ёсць такая крайніца нейкая, я быў бы вельмі шчаслівы, калі бы вы са мной падзяліліся. Вось. Таму што я нешта такога не бачыў, ну, як я бачыў, але звычайна гэта чалавек накідвае ў тыктоке, у інстаграме, дзе-небудзь яшчэ, накідваецца 10, 15, 20 слоў, а іх недастаткова. 20 гэта ўжо шмат. Ну, типу, звычайна ўвогуле па 5, там, па 2, па 3 чалавек расказвае цэлы відос на хвіліну пра тое, каб 3 распавесці. А я такі, мне літаральна слоўнік патрэбны. Адпаведнік і апісанне гука. Ну, по типу, нейкае такое. Это гукі розныя, ну, вось такія мелкія штукі, якія вы можете ўставіць. Ведаеце, у ідэале яшчэ, каб, ну, я разумею, што такога ўжо спадзявацца немагчыма, але ведаеце, яшчэ як у амерыканскіх коміксах, там гіганцкая просто пласт розных гукаў, якія выдае персонажа. Типу, бым, бах, там, бдыщ, вось гэта ўсё. Вось іх яшчэ больш, я зараз перачуў самыя такія, ну, вядомыя. Але ёсць вуш. І я не ведаю, як на беларускі перадаць вуш гук. Ну, типу, калі каб чалавек зразумеў, пра які гук гаворка. Катошкі могуць казаць каў-каў? Ну, вось, гэта было б файна. Вось такія слоўнікі нам патрэбны. Каточкавыя. Дзякуй вялікі. Сябры гэта, іх тут вельмі не хапае. Калі ты дапаможаш нам, я паабяцаю, нават не сябры, а хутчэй хаўруснікі. Ну, ладно, просто не ведаю, мне падаецца, не вельмі хутчыць. Ладно, хаўруснікаў тут вельмі не хапае. Калі ты дапаможаш нам, я абяцаю табе дапамагчы забрацца як толькі так далёка, як толькі магчыма з гэтай выспы. У нас ёсць трошкі пытанняў. Пра Гарэта. Сэр Гарэт. Ён найлепшы шукач, якога я ведаю. Гэта мой гонар, каб служыць яму, як яго сквайр. Мы не падвядзем яго, акрамя таго выпадка, калі нешта пойдзе зусім не так. Спытаць, ці ён сапраўды не мае ніякага ўяўлення, дзе знаходзіцца Гарэт? Ніякага. Ён адправіўся шукаць зброю ў крыніцы, і гэта апошні раз, калі мы яго бачылі. Так, спытаць, як вы даведаліся пра зброю ў крыніцы? Так, Гратіана распавяла нам, гэта мы ўжо і так ведаем. Спытаць, што адбудзецца, калі у іх атрымаецца перамагчы магістраў. Карабель магістраў, леді Помста, яна стаіць на якары ў старым Харбор.
з головы вылетело, як слово перакладаецца. Месца, дзе карабель, карацей, становіцца. Не порт, а... Ну, ёсць порт, а ёсць, тыпу, як больш просты. Прычал, вось. Гавань. Ну, вось, гавань таксама падыдзе. Вуш, так, я вось пра яго. Ён па-ангельску пішацца, а як мы яго на беларускі перададзім? Каб усе зразумелі, які гэта гук. Мне просто ў галаву не прыходзіць. І мне хацелася б, каб я не прыдумваў па новай гэта ўсё, а хацелася б, каб хтосьці, скажам так, просто вырашыў гэта за мяне, я сказаў бы, вось так, я вось там вось узяў, адчапіцеся ад мяне. Вось. Я зрабіў, што мог. Ну, таму што яно... Яшчэ ў Disco Elysium не такая вострая штука, але ў некаторых момантах хацелася б мець сабе нават для гульні. Ведаеце? Просто для ДНД. Каб я мог за столом вжух. Ну, вжух не тое. Вуш гэта больш металічны гук. Ведаеце, як лязо... Ну, в прынцыпе, так, мы звычайна вжух выкарыстоўваем. Але не тое, ну вось быццам бы не тое. Добра. Бжух. Не, вуш, яно, ну вы адчуваеце, у яго ёсць такая нотка шипячая, свістячая, калі рассякае лязо паветра. Так, давайте-ка захаваемся. То у меня захаванняў давно не было. Вось, фух не падыходзіць, таму што фух ужо для выдаха ёсць. І калі чалавек будзе чытаць, ён не той гук пачытае. Ён не будзе разумець, чаму так. У нас не хапае культуры коміксаў. Ну, па тыпу, у нас не такая вялікая культура коміксаў на беларускай, каб гэта было бы ўсім зразумела. Напрыклад, амерыканцам зразумела, так. Гэтым самым японцам зразумела. У іх вельмі глыбокія культуры гэтых самых коміксаў. Гісторыя сямі багоў. Вы бачыце, я бы, можа... Может быть, гэта важно было бы прачытаць. Давайте пакінем просто кнігу. Я просто не вельмі жадаю кнігі на стрымах чытаць, калі гэта не супер важна для сюжэта, а гэта, хутчэй за ўсё, не супер важна для сюжэта. Яно больш дасць кантэксту, але не абавязкова зусім. Это такая штука, якую я бы чытаў, калі бы сам гуляў. Энцыклапедыя. Забіраем. Давайте прачытаем гэту кніжку. Гэта нам павінна дасці нейкую інфармацыю па крафту. Вось новыя рэцэпты з'явіліся. Кароткі змест. Былі багі, 7 штукаў. У канцы ўсе загінулі. Во, вось мне па тыпу, то есть такі варыянт ёсць. Новая ідэя, чытанне кніг па-беларуску на стрымах. Пытанне якіх кніг? Я бы не супраць, можа быць, пачытаць гэта, але мне падаецца ж гэта, ну, такое, ну, у сэнсе не прям праблемна нешта, але просто гэта не для ўсіх. Не ўсім цікава. Я разумею, што ёсць пэўны, ну, набор гледачоў, і пад гэта гледачоў знойдзецца. Я як бы не супраць. Так, тут шмат каго яшчэ. Блин, тут размаўляць і размаўляць. Нам патрэбна больш дзён у тыдні. Вось гэта вельмі правільна, таму што мне ўжо часа не хапае, чат. У мяне просто не хапае часу на ўсё, а мне час ад часу хочацца просто нічога не рабіць і сядзець сабе, разлагацца, карацей, абсалютна. Сядзець сабе, тыркаць, вось Хейдес сабе запусціць і сядзець па тыпу 3 гадзіны 4 просто дзяўбаць Хейдес, альбо нават просто глядзець які-небудзь серыяльчык. Што-небудзь такое. І каб ні з кім не размаўляць, і каб нічога не вырашаць, просто быць вось гэтай самай як-то бульбачкай у гэты момант. Абсалютна нічога. Вось, а я не паспяваю, я тарчу літаральна па ўсяму, амаль па ўсяму, што я раблю, у меня 10 тарчу што-небудзь.
Вось зараз толькі вось стрым капы па капу, напрыклад, зрабіў, я нічога як бы так глобальна прям не павінен там нешта потым зрабіць. Якраз на буклет сабралося дзеянняў. Я, выбачай, не вельмі разумею пра што. Пра які буклет. Пішы кнігу пра прыгоды тваёй ДНД паці. Это будзе вельмі... там якраз на буклет сабралося дзеянняў. Я разумею. Каб вы разумелі, я разумею... Ну, карацей, ДНД гэта не вельмі хуткая штука. Так? Гэта трэба разумець. Я сваім гульцам кажу, хто зараз на стрыме з гульцоў. ДНД павольная штука. Мы, можа быць, не самая хуткая паці, але пакуль гэта весела, гэта нормально. Ось. Калі вы жадаеце штосьці змяняць, гэта патрэбна агульна размаўляць. То бок, па сутнасці, сабрацца за сталом і абмеркаваць гэта. Вось. Я думаю, нам, дарэчы, можа быць, падняць гэтую тэму ў наступны раз. Просто калі ёсць пэўна нездаволенасць і хочацца нешта змяніць, гэта трэба размаўляць. Я магу кантраляваць хуткасць, у мяне ёсць прыёмы, але ў той жа момант я спрабаваў, як бы з досведам я скажу, што я спрабаваў падганяць гульцоў, гэта не заўсёды працуе. Я спрабаваў адпускаць гульцоў, гэта не заўсёды працуе. Няма такога варыянта, у якім заўсёды будзе добра. Тыпу, я буду заўсёды так рабіць, і яно заўсёды будзе вырашаць усе праблемы. Няма такога. Гэта выключна дамова паміж гульцамі. Ось. І калі нешта замінае, гэта лепей размаўляць проста па-за межамі стола, тыпу, проста ўзяць ды абмеркаваць. Ось такая штука. Так што гэта для тых, хто не разумее кантэкста. У нас папярэдняя сесія была, па сутнасці, ну, я зрабіў простенькі квест, падысці да квеста даунса, паразмаўляць, атрымаць квест, пайсці паўдзельнічаць у бойцы, а потым нешта можа здарыцца цікавае, так? Ну, то бок, як бы развівае гісторыю далей. Мы, па сутнасці, усю сесію размаўлялі з квестадаўцам. Ну, ладно, не ўсю сесію. Але большая частка сесіі заняла размова з квестадаўцай. Вось. І гэта заняло 10-2 гадзіны толькі гэтай размовы. 2 гадзіны мы толькі з ёй размаўлялі, калі, па сутнасці, квест быў вось рэч, ідзіце знайдзіце. Это літаральна ўвесь квест. Гэта тое, што ў гульнях, ведаеце, чым крутыя гульні час ад часу, камп'ютарныя, так? Тым, што вы падыходзіце да квестадаунца, і ён такі, я вам больш нічога не скажу. І вы такія, і гульцы такія. Ну ладно. У ДНД не. Калі вы жадаеце задаваць пытанні, вы можете працягваць іх задаваць. Вось. Няма такой штукі, што канец дыялога, што дыялог скончыўся. Няма такой штукі. Просто адсутнічае. Так. У мяне таксама бываюць дні, калі я не раблю нічога, акрамя маральнага раскладання. Вось мне трохі не хапае іх. У мяне неяк апошнія 3 тыдні, я думаю, на гэтым тыдні адзін дзень адмовіцца ад паездкі, толькі для таго, каб у мяне быў адзін дзень за апошнія 3 тыдні, адзін дзень за 3 тыдні, каб я быў сам на сам проста. Вось такое. Таму што, ну, як бы не той, каб сам на сам, а проста парабіў нешта вось такое, тыпу, што ў галаву прыйдзе, і каб і ў мяне цэлы дзень такі быў. Наша ДНД паці узвяла павольнасцю абсалют. Не, ну, тыпу, я скажу, мы яшчэ не самыя павольныя. Я чуў значна... У нас хуткасць 10 тыпу на 10% павольней, чым сярэднестатыстычная ДНД паці. Я не кажу пра тыя, якія напісаны ў кнігах, і чамусьці нейкія гульцы там, ну, тыпу, ёсць такія групы, якіх рухаюцца вельмі хутка. Так? Але калі пачытаць на форумах ДНД майстраў, размова на 2 гадзіны з персонажам, які зусім не важны, класіка. Ну, тыпу, гэта звычайная штука. Гэта нармальна. Ну, тыпу, у нас нармальна. Гэта не тое нешта надзвычайна у нас адбываецца. Вон у Critical Role па некалькі гадоў на гісторыю. Не, па некалькі гадоў на одну гісторыю, гэта, тыпу, нармальна для ДНД. Затое двойчы 20 абсурдных выкінули. Ну і так, у мяне апошнім часам, вось апошнія некалькі сесій, на стале ад гульцоў нешта ніжэй за 10 рэдка пабачыш. У нас чалавек быў, каб вы разумелі, 1D20, я выбачаюся, поўнасцю адарваліся мы зараз ад таксама Divinity Original Sin. Для тых, хто не ведае, у ДНД выкарыстоўваецца дайс, які дае вам лічбу ад 1 до 20, так? Адзін гулец запар выкінуў 3 двадцаткі.
То бок верагоднасць гэтай падзеі вельмі нізкая, каб вы разумелі. То бок, ну каб запар было 3/20, вельмі нізкая верагоднасць. Прям вельмі нізкая. А яна і так 1 з 20, то бок 1 з 20 гэта 5% шанец, так? Уявіце сабе ў гульне у вас ёсць тыпу верагоднасць крыта 5%, і вы 3 разы крытуеце ў радок. Не ўвогуле 3 разы, а вось вы робіце толькі 3 дзеяння, і ўсе 3 дзеяння 20-кі. 1 на 8000. Вось такое. Йокамас у нас майстер по матэматыцы, і таму я веру таму, што ён кажа. Правяраў ли я іх дайсы? Гэта мае дайсы. Focus on your breathing. Я гэтымі дайсамі карыстаюся. Так, давайте далей уже працягваць. Samadel's focus and attention is wholly Так, может быть, у яе што не... А, ну, у яе заклёны на агонь. Правяраў ли я свае дайсы? Да ненармальныя там дайсы. Калі я іх кідаю, там выпадае лухта нейкая. Выпадковая. І апошні раз я выкінуў 1. Вось я апошні на папярэдняй сесіі кідаў, я выкінуў 1. Падаецца нават на тых же самых дайсах, на якіх выкідывалі 20-ку. Так. Bleedfire. Што гэта? Поліморф і перкінез. You still with us? Давайте, а я могу полечить их? Правильно? У нас же есть Лоис. Давай, Лоис, лечи. In an instant, my wounds have all but vanished. Нема за что. I was certain I wouldn't. Thank you. Так, спытай, что з ім здарылася. Карабель магістраў. Іх баліста разорвала наш карабель у кавалкі, і кавалак маёй жа маст праткнуў мне бок. I'm lucky the others managed to haul me all the way here. Мне пашчасціла, што астатнія змаглі давесці мяне сюды. Асабіста пасля таго, як я пабачыў тое, што магістр робіць з астатнімі. he shudders. Вот з тымі, каго яны схапілі. Ладно, уже полностью буду фразу казаць. Яны ператварылі жывых у крычачых, гэтых пачвар, якія выпускаюць чыстае разбурэнне на любога, хто паспрабуе прайсці. Ніхто не перажывае гэтых пачвар. Як жа мне хацелася б, каб мне было чым аддзякаваць асобе, якая выратавала мяне. Таму што ўсё, што я магу прапанаваць, ну тут не шмат, але магчыма табе гэта можа быць карысным. Cheated death. Thank you, stranger. Што ён нам даў? А, ён аддаў Лоис якраз таки кнігу гэтую сваю. Matis, the wound is festering. It needs... Добра. Лоис, давай палячы і гэтага таксама. See to the others. You healed me. О, ты вылікавала мяне? Як у цябе, неважна. А мне без розніцы як. I only care that Я толькі спадзяюся, што гэты дзень не будзе мой апошні. Это меньше, што я магу зрабіць і спытаць, што з ім здарылася. Я шмат не памятаю, мне амаль не было часу зразумець, што магістры атакавалі нас перад тым, як мяне injured, атрымаў траўму. Перад тым, як я атрымаў траўму. Апошнюю рэч, якую бачыў перад імі, гэта былі крычачыя. Это магістры заплацяць крывёю за тое, што яны зрабілі з намі. Тебе есть што-небудзь? Няма. if my mother were here, she'd Калі б моя маці была тут, яна бы ацяпала мне вушы за тое, што я не адзякаў цябе дастаткова. Але я думаю, што Walloping from the Vents. Пра чырвоных гэта пра магістраў ён кажа. Але атрымаць траўму ад чырвоных быццам бы недастатковая punishment. Слово забываю. Наказанне. Возьми хаця бы гэта. Яно павінна падысці. Дзякуй табе вялікі. Так. Back from the brink. Дзе там наша Лоис? Амулет. Амулет. А у нас зняты нашыйнік толькі з аднаго персонажа.
А давайте просто на броню заменим. Ось, больше магичной брони будет. Mateys, let me change your dressing. Так. А, видите, що цікаво на контаку кітка 20-ок? Так. Чоловік — новий гулець у ДНД. Абсолютно. Так. Ну, на конт, те саме, удачі новичков. Чоловік прийшов, кинув 3 20-ки, і більше його покуль часу нема гулять. Тому і чоловік не приходив. У выніку там адкрыліся даволі шмат для групы здольнасцяў, але доступны толькі гэтаму персонажу, і гэты персонаж па сутнасці просто в гэты момант такі, ну, у прынцыпе, моя праца тут зроблена, я пайшла. Это яшчэ адзін фанк наверх, то бок не той, каб... Я разумею, што калі шмат типа накидываць, так, то раней ці пазней вы атрымаеце такое. Ну, раней ці пазней у вас здарыцца такая рэч. Але гэта абсалютна новы гулец, то бок чалавек просто кідаў, як кідаў. А у форте нельга было з іншых зняць. У форте ёсць дакладна толькі... Ну, у першай частцы форта ёсць каваль, якая здымае. І яна здымае толькі з аднаго чалавека. Потым, по-моему, калі пры нейкай умове можна зняць другі, то бок максимум 2 можна зняць у форте, але астатнія здымаюцца тут. Я пры гэтым нават не ўпэўнены, што там умова нейкая даволі такая сабе, караці, умова. Я таму не вельмі раней... я ўзгадаў, по-моему, калі на арэне перамагаеш, то тады даюць аднаму зняць гэты самы нашынік, але мне не прапанавалі, так што, можа быць, гэта прыбралі просто. Так, Сімонам. Так, на Divinity Original Sin 2 адпраўляецца яшчэ 2000, дзякую вялікі. Мы яшчэ пакуль рулетку не круцілі, зараз будзем. Гараты патрэбна вярнуць. Ну так, не, гэта зразумела. То бок, па сутнасці, калі мы гараты вызваляем, мы здымаем усе нашыннікі. Вось і ўсё, гэты момант мы прасоўваемся па асноўнаму сюжэту. Я думаю, што сёння мы, канешне, мы тут, на лагеры шмат часу патрацілі, я яшчэ пра ДНД пачаў казаць, і гэта ўвогуле кабзда пачынаецца. Я думаю, што мы, канешне, не паспеем прайсці апошнюю частку, але я думаю, насамрэч, тут не так далёка да канца першага акта, прям. Нам, па сутнасці, знайсці Гарэта, агледзець выспу, таму што у мяне ў галаву згадваецца гэты Гарэт, пячора з караблём, і 2 бойкі у багне. І ўсё. Больш нічога тут, па-моему, няма ў гэтай частцы. Навёў на думку аб адной праблеме. Што рабіць з персанажам адсутнічаючага гульца? Гэта вырашаецца абсалютна як гэта самае. Ну, гэта, скажем так, праблема, якую вырашае кожны стол па-свойму. Я вырашаю літаральна тым, што чалавек дзесьці ёсць, ён тут паблізу, але пакуль яго няма, ніяк гуляць ён не можа. Ну, тыпу, ён просто застаецца як закансервіраваны, і калі чалавек раптоўна прыходзіць дзесьці ў сярэдзіне падарожжа, мы просто кажам, што ён заўсёды тут быў, просто ён ніяк актыўна сябе не паказваў. Ведаеце, нават персанажы любога серыяла, бывае такое, што ў сцэне ў цябе можа стаяць, у вас 10 персанажаў, напрыклад, галоўных герояў, але размаўляюць толькі 2. І гэта нармальна. Ну, гэта нармальна, што хтосьці не ўдзельнічае актыўна ў падзеях. Вось. Звычайна ў бойках удзельнічаюць усе, звычайна, але тут мы таксама кажам, што у гэты момант ён дапамагаў неяк. Вось вы змагаліся супраць 4 гоблінаў, насамрэч вы змагаліся супраць 5 гоблінаў, і 5-го гобліна перамог вось гэты персанаж, які адсутнічаў. Ну, то бок такая умоўная штука, што чалавек дзесьці на фоне. Персанаж прысутнічае, просто нічога крутога не робіць. Ці ўваход? Уваход таксама залежыць ад групы, некаторыя вельмі сур'ёзна ставяцца. Кожная дэталь, дзе персанаж знаходзіцца, як што адбываецца, гэта уводзіць персанажа ў сесію. Я так раней рабіў. Я замарочваўся з гэтым, скажу, працуе не вельмі. Таму што гулец доўга улятае ва ўсё. Калі ты гульца просто кідаеш адразу ў падзеі, і такі, ты частка гэтай групы. І вось яны вось гэта робяць. Давай прыяднайся, карацей. І вось тады чалавеку прасцей, мне падаецца, далучыцца. Вось. Але можна па-рознаму. Залежыць ад узроўня гульца. Калі новы гулец, то складаней увесці чалавека ў падзеі, чалавек з досведам, ён будзе адразу разумець прыкладна, куды ўсё ідзе, і такія асноўныя сюжэтныя тропы, так? Але калі ёсць
абсалютна непаразуменне таго, што адбываецца, чалавек не гуляў ніколі ў гэтую гульню, яму проста прасцей пасядзець з усімі і патусіць. Так? І проста пакідаць кубы. Тады ён разумее прыкладна, дзе што і як бы зарыентуецца. Вось. Гэта даваць сюжэтныя нейкія груз для чалавека, які ўпершыню гуляе, сэнсу няма. А вось калі чалавек ужо з досведам, і ты яму проста растлумачваеш пэўныя падзеі, ты, карацей, вось ты канкрэтна, там, згублены брат вось гэтага чалавека. Калі чалавек можа так лёгка падабраць, зразумець ідэю, што ён павінен рабіць, як ён сябе будзе паводзіць, і куды гэта ўсё пойдзе, ён будзе адыгрываць, так? І ён возьме на сябе ролю гэтага персанажа. Гэта не праблема для чалавека з досведам. Вось. Але не ўсім гэта падабаецца, нават калі досвед ёсць. Цікава было пачуць, як ты вырашаеш гэту праблему. Калі чалавека няма, то я проста ўлічваю, што ён дзесьці на фоне ёсць. То бок ён тыпу з групай проста неактыўны гулец, і гэта я кажу вам. Калі вы серыялы глядзіце, часта бывае, што, напрыклад, каманда карабля касмічнага нейкага, напрыклад, там ёсць усе важныя персонажы. Усе персонажы важныя, проста ў гэтай сцэне не ўдзельнічаюць усе з каманды. І гэта нармальна, таму што яны не абавязкова, яны не патрэбны для сюжэта. То бок, ну, ён зараз у гэты момант не выконвае ніякай задачы. Вось. Таму, па сутнасці, тыя, хто на сесіі прысутнічаюць, тыя ў гэты момант важныя героі. Вось і ўсё, на гэтым мы канцэнтруемся. Divinity Original Sin 2 яшчэ 900 атрымлівае. Давайте зараз кіданем рулетку, паглядзім, што у нас выпадзе. Вось. Не, давайте дыялог ужо скончым, раз уж мы тут. Гэта жанчына Сімона стаіць супраць гэтага самага яшчура, які траўму атрымаў. Яна нахіляецца, каб узяць тканіну, выціраючы яе акрываўленыя рукі. Яна азіраецца і глядзіць на нас. Калі вы жадаеце лячэння маг-крыніцы, ну, я вам не тое, каб магу дапамагчы. Заўважыўшы параненага, сказаць, што яна і так ужо вельмі занятая. Жанчына круціць акрываўленую тканіну ў сваіх руках, нервова. Магістры не той, каб знакаміты за сваю міласць. Мерсі. Міласць. Не міласць. Міласць. Блін, божухна. Словы. На Broken Age яшчэ 900. Дзякую вялікі. Шмат хто з нас помер. І тыя, хто тут, хутчэй за ўсё, раздзелі такі ж лёс, але проста доўгім шляхам. Спытай, што дакладна з імі здарылася. Магістры патапілі іх карабель. Потым мы пабеглі, потым мы сустрэлі яшчэ больш на беразе. У іх былі ў гэты момант гэтыя крычачыя. Гэтыя жудасныя пачвары, якіх размясцілі на распяцце. Яны амаль вынеслі нас усіх за адзін удар. Мы беглі, тыя, хто з нас усё яшчэ мог. Так, паглядзець на параненых і адзначыць, што ім вельмі пашчасціла перад тым, як сказаць, што спытаць, ці можна ли яшчэ што-небудзь для них зрабіць. Я зрабіла ўсё, што магу. Іх траўмы не тое, каб моцныя, але ўсё, што я магу ім зараз прапанаваць, гэта малітвы і шклянку вады. Давай я дапамагу ім. Магія? Можа, ты магію лечшую ведаеш. Усё, што ў мяне ёсць толькі две рукі. Маі дзве рукі. Я нават не лекар. Нашых забілі падчас атакі. Я ўсяго то повар. Ну, кок, таму што я наш на караблі. Милосердность. Ось, мне нешта слово абсолютно вылетело з головы. Там вавёрка на шкілеце коткі? Так, абсолютно дакладна. Сір Лора, калі дакладна. 8-го ўзроўня. Нават на 2 ўзроўні вышэй за нас. Толькі ў бойках не ўдзельнічаю. Так, давайте лячэнне. Апошняму.
How do you have so much I will not be a power? burden. Leave me be. І давайте її ще полечимо, її так само не максимальне здоров'я. Healed? I'm healed. Так, почекаємо. Feel better. Якомас, я ведаю, што я раблю памылкі, тым больш што я чытаю па дыяганале па сутнасці, моя мэта ў асноўным захаваць тэмп. Таму памылкі будуць, гэта не самае Time for крытычнае, скажем так. Можна нават не выпраўляць. Хтосьці вылікаваў мяне. Калі я рэгулярна раблю адну і тую ж памылку, вось тады можа варта. Таму што я, можа, не заўважаю яе. Хутчэй за ўсё. А калі такая, ну, падумаеш, это не вельмі важна для сюжэта агульнага. Хтосьці вылікаваў мяне. Я хутчэй бы я ўжо я быў блізак да смерці. І потым яны выратавалі мяне. Гэта цуд. Хто б цябе выратаваў так-то? Давайте-ка за Лойс паразмаўляем. Ты вылікаваў нас, усіх нас. we all do. Так, добра, што з табою здарылася? Attacked our camp back at the harbor. Магістры атакавалі наш лагер у гавані. A slow death. Я атрымаў адну... У мяне трапіла адна з іх стрэл у мой бок. Гэта была бы павольная смерць, я ўжо бачыў гэта такое. Так, у цябе атрымаецца далучыцца да бойкі, каб збегчы гэтай There's a выспа? comradely slap on your back. His strength is definitely Так, ён гэта ляснуў. Так, ляскае па нашаму плячу, яго сіла дакладна вярнулася. This old war serpent still got some fight left in him, especially now that wound is healed. Не сумнявайся, гэты стары баявы яшчур ўсё яшчэ можа змагацца. Асабісці зараз, калі моя траўма вылікавана. Добра. А можна з табой пагандляваць, не? Humming a low song. Нічога такога. Так, Лойс, They're gonna be all з імі ўсё будзе ў парадку. Дзякуй табе вялікі, дзякуй. Thank you, God. Яна ведае, яна кажа, што яна гэта самы кук на карабле, але альбо кук, неважна. Але ў яе ёсць заклёны магіі, ну по тыпу, ну правильно, у яе могуць быць кніжкі, але яна можа іх не ведаць. Лагічна. Так, ёсць што-небудзь, што мы хацелі бы забраць з сабою. Мы просто можем дазволіць сабе некаторыя кнігі, там парачку набыць. Просто у нас грошай прыкладна на 3-4. Узнагарода. Пальчаткі, кінжал, лук, палка. Насамрэч, пальчаткі, хутчэй за ўсё. Давайте так. Не тое, каб насамрэч такая ўзнагарода, якая прям патрэбна была. Аддадзім гэта чырвонаму прынцу. Пры чырвонага прынца ёсць верагоднасць, што яму гэта і не патрэбна. 9-3 і плюс здароўе яшчэ. Блин, я думаю, што 8 здароўя насамрэч нават карысней, чым гэта ўсё. Ну так. Так, яно больш карысна. Тады гэта на продаж. Аддаем Іфану. Іфану ўсё на продаж. Гэта прадаць на продаж. Гэта у нас піракінез і паліморф. Гэта аддадзем нашаму персонажу. Гэта можна на продаж. Так. Божухно, у нас трупаў просто набралося. Пакуль патрымаем з сабою. Нормально, вочка валяецца ў кішэні. Шчыт, які значна слабей за наш. Шчыты можа быць... ну там канстытуцыя. Я вось не ведаю, можа быць, варта шчыт захаваць гэты на ўсялякі. Ну, не, давайте вось рэальна нашаму і пакінем. Квартыроўка, можа быць што-небудзь. Можа быць што-небудзь ды і выкінуць, не? Некай зброі, нет, нічога такога, так? Шмат ежы можна прыгатаваць, насамрэч. Тут жа былі нейкія, тыпу, як гатаваць можна было. Прям памятаю. Не, гэта не тое. А як тут крафт працуе? Гульня, нагадай мне, як крафт у цябе працуе.
Вось, крафт. Сыр. Яйка. Рыбка. Лимончиком прыснуть. И бульбочка. Неправильная комбинация. Ну ладно. Я паспрабаваў. Як вы заўважылі па кукінг-стрыму, повар з мяне такі сабе. If I had a forge, I could do something. Maybe. He works fast, checking weapons. The blade is thirsty. Nice Так. doing business with you. I wish I А, уже углядзеў. Так, можа быць зброю. 46-32. Шчыт. Трошки лепей. Конституцыя і Retribution. Трошки лепей, чым тое, што ёсць. Гэта няблага. Палка. 16-20. Горш. Не падыдзе. Абутак. З сілай. Трошки лепей. Але, шчыра скажу, не вельмі такая праблема ўжо зараз па броне. О, чакайце-ка, на чырвоным прынцы няма ніякай... Гэта самае? Нічога на галаве не апранута? Реально у яго нічога не апранута? Там просто так можна дадаць сабе нормально броні. Так. Але я на гідрасофіста, ну, не так... Такое сабе. Мне падаецца шмат грошай не на тое, што мне патрэбна. І фанос, по-моему, майстар по бартеру. Так, ён майстар по бартеру. Гэта неблагая броня, прям неблагая. На галаву давайте набудем. Няхай. А яму адправім... Ой, не тое. Вось, тое, што я прадаваць збіраўся. Кніга амаль нічога ў адварот... Ну, адваротна, калі прадаеш, яна амаль нічога не каштуе. Так яны каштуюць, блин, па 300, па 400, а так яна 57. Божукна. Ладно. Абмяняліся. help you? І вось гэта можна яшчэ прадаць. Ты адпраўляешся да чырвонага прынца. Чырвоны прынц, калі ласка, апрані. Ёсць. З'явіўся шлем. Ну, як салідна на прынца выглядае. Не вельмі па колеру падыходзіць, але прыгожа. Так. More junk. Давайте шукаць яшчэ каго-небудзь, з кім пагандляваць, і каб гэта было яшчэ і карысна. А яна адмовілася з намі гандляваць. Я неуважліва. Так, у яе агонь супернова. Выбухнуць, ствараючы вогненную паверхню і наносячы 57-63 вогненных пашкоджанняў у вялікай зоне вакол вас. Акрамя зоны, які заблакаваныя ад вас сценамі. Ну, альбо аб'ектамі. Так. Нанесці 23-29 цэлі, ну, персонажу. Калі на вораге ўжо на цэлі ўжо знаходзіцца, ён ужо палае, альбо знаходзіцца некраполымя, зняць гэтыя статусы і нанесці дадатковыя пашкоджанні за кожны ход застаўшыся эфекта. Падабаецца. У нас ёсць яшчэ... Так, давай-ка ты на продаж гэта пойдзе. Але я набуду... Фаербол, мне падаецца, класіка, правильно? Прям класіка. Перакінез другого ўзроўня. І гэта ўсё таксама запальванне. Падпальвае ворагаў навокал вас. Наносіць 8-9 вогненных пашкоджання кожнаму. Падпальвае ўсе магчымыя паверхні. А я што пакруціць? А калі знайду? Ну я спрабую нешта прыдумаць. Так. Гэтыя кінжальчыкі ў нас ёсць. Яны слабыя ўжо па сутнасці. Не, пачакайце-ка, яны не толькі...
Не, яны не слабыя, гэта просто ўсё стала менш пашкоджанняў наносіць, таму што мы зараз не за нашага Фейна. Падпаліванне 14-17. Вось гэтая супернова, канешне, крутая штука, але выбухнуць у сярэдзіне і яшчэ з улікам таго, што ён ззаду дзесьці будзе, ну такое сабе. Давайте, можа быць, фаербол. Фаербол моцны, нормально. Выбіраем. Заплатім трошки яшчэ. І кнігу перададзім. Да, нельга тут. But for now, we owe it to our... Дзе там яно? Вось яна кніжачка. Вывучы яе, калі ласка. Вось он фаербол. Это мы попераносім усё. Файна было бы з круткамі можа пакарыстацца, таму што, ну... О, у меня нават скруткі фаербола ёсць весь этот час. Вось, у яго руках фаербол 33-36. Давайте паглядзім. Нормально, то бок даволі шырокая зона, і не тое, каб яна занадта вялікая, можна нармальную групу ворагаў кінуць і быць задаволеным. 33-36. Але ён толькі выбухне, то бок яна не стварыць зонай палаючай. Гэта нават яшчэ лепей, калі я правильно разумею. Давайте захаваюся. Я жадаю просто стрэльнуць гэтым фаерболам і упэўніцца, што зона не палае. Не, зона палае. Ну ладно. Гэта таксама няблага. Не, ну насамрэч я нават не ўпэўнены, што лепей. Просто выбухнуць у пэўным месцы і не падпаліць усё нахрен, дазваляе потым прайсці па гэтай тэрыторыі, таму можа быць карысна. Так, ладно. Так, это не до конца вылікаваны. Ты чаму не вылікаваны? На табе. Лячыся, хлопча. Так, у вас ёсць яшчэ... Хлопча. А, ну, у Хана там яшчэ траўма невялічка, у яго там на ноге. На нозе. Так, чакаем кулдауна і яшчэ хлопчыка палечым. Тут, па сутнасці, у лагеры я ўсё глядзеў, можна ісці далей. І давайте зараз рулетку крутіць, а то я ўсё адкладываў. Хан, на. Вы що, бачите? Усе траўмы вылікаваныя, просто. Thanks. I feel a lot better. Sure glad you made it here. Так, спытаць, хто зняў з яго нашыйнік. Sure, Leia's her name. Лея. Ну добра, ну і так мы ведаем. Thanks. I Ты не feel a lot гандлюеш? better. Sure glad you made it here. Адмычкі, нічога, ладно. Усё. Давайте рулетачку. А ты выклаў бочачку з кішэні Лоіс? Не, яна потым прытрымаю. Я думаю, нават аддаць нашаму... як яму? Баяру, карацей. Як ён? Чырвоны прынц у нас. Так. Адчыняю кола. Зараз. Зараз і вас переключу на яго. Ту-ту-ту-ту. Ёсць захоп адразу нават. Забираю наш спис полностью. Так, оп. Прибираем наши капы, які я знайду. Вось гэты. Эліас дакладна таксама пайдзе пад нож. Это павінна прям перамагчы. Кап the Guild адпраўляецца. І Римволд. Вось, кап. Усё, падаецца ўсё на месца, і давайте ператасуем гэта ўсё. Добра ператасуем. Во, мне размеркаванне колераў не вельмі спадабалася папярэдні раз. Ну што, паехалі. Глядзім, во што мы будзем гуляць у чацвер.
У чацвер мы будзем гуляць у Alien Isolation, якая і была на першым месцы. Гэта цудоўна, таму што там была такая бойка за сённяшні пятнічны стрым, Alien Isolation амаль перамагла, літаральна паўсекунды не хапіла. Як нечакана. Каб вы разумелі, у Alien Isolation верагоднасць перамагчы 6%. Так што нечакана насамрэч, я вам скажу. Так. Пам-пам-пам-пам-пам. Вы не один человек? Блин, як так? Не-не-не, нормально, аб'ядноўвацца нормально, чат. Для гэтага я і прыдумваў гэтую штуку. Так. Давайте-ка. Я занясу сабе ў пераможца, яна яшчэ пакуль не назначана як пераможца. О, не тое, не туды полез. Так, ось сюды. Гэта наша 82-я пераможца. Ой, не тое, так. Нешта я помыляюся ўсё і памыляюся. Так. Alien Isolation. Дата сённяшняя. Сёння у нас 10-я. Пакіну на... Колькі зараз у нас? 12:29. Вось на гэты час. Усё, дадаў. Ёсць у спісе, а вам зараз абноўлю спіс таксама, каб вы таксама бачылі, што адбываецца. Усё. Обновил. Дисквалификуем DOS 2. Не-не-не, это... Тут докладно я могу сказать, что это не один человек. А ці лічацца клоны рознымі людзьмі юрыдычна? Юрыдычна так. Адзінка цела ёсць... Калі можа плаціць падатак, значыць розныя людзі. Абодва павінны заплаціць падатак. Усё просто. До речі, по-моєму, з тобою, я не пам'ятаю, Ровиданк, это ж ти просовував, хтось і просовував Voices of the Void, ми обмірковували, я поглядів, короче, на конт Voices of the Void. Де вона? Я зараз погляджу докладно. Voices of the Void Мета-Ігорій закидував, вибачаюся, ні, я переблитав. Мета-Ігорій. Так, Ігорій. Уже бачу. Уже поглядел. Як же зручно, тому що я вибачаюся, я прям, уваги ніякай не хопіць засачыць ужо, хто на што закидваў, і памятаць гэта яшчэ не, гэта як бы амаль касмічная нейкая задача. Вось, мы, дарэчы, выходзім з лагера гэтага і пойдзем далей. Запомніць прям, хто на што кідаў, дзякую вялікі. Сам сабе я дзякую за тое, што перарабіў бота, і зараз я магу паглядзець, хто закидваў. Карацей, Voices of the Void сапраўды расейцы, стваральнікі. І як бы нічога такога, як бы. Так што, калі патрэбна, калі з'явіцца Мета-Ігорый, можа заменім. Саламандры. Яны 6-го ўзроўня, такога ж, як я, правильно? Правильно. Ну, давайте. Бойка. У нас рука показывала вось у гэтым напрамку. Вось тут яна знаходзілася, яна паказвала вось у гэтым напрамку. І калі штосьці ёсць, то вось тут. То бок мы ўжо скоро весь лагер прайшлі, і я не ведаю. Вярнуць экран. Ой, выбачаюся, чат, выбачаюся. Я забываюся такія штукі рабіць. Вярнуліся. Мы спусціліся і выйшлі з лагера. Яны пазналі Фейна. Фейн, здраца, знішчальнік. Твае пакуты будуць бясконцымі.
Божухна. Ладно. Давайте за нашего Ифана подойдем. И настраиваем им. Так. Ну, я не упомнены ў іх здольнасцях. Резісты да антруты і полымя у гэтай. Так, а ў гэтай яшчуркі тое ж самае. Імунітэтаў няма. Ну ладно. Давайте сконцентруемся на адным паходу. Броню Фейну дадзем, вось адзінае што. Яны люта яго не любяць. Так, Фейн. Фейну можа варта... Я магу телепортнуць яго, правильно ж? Я телепортну вось сюды. Ён атрымаў 20 пашкоджанняў, цудоўна. І зараз у іх ёсць супраціўленне агню, таму тое, што Фейн можа зараз зрабіць, гэта не настолькі эфектыўна. Давайте сканцэнтруемся на паляпшэнні астатніх. І паскарэнне. Цудоўна. Лоіс, адразу шмат ад цябе. Натхненне. Паскарэнне. І, калі ласка, магічную броню на ўсіх. Атрута. А, гэта нават не проста атрута. Праклятая атрута. Што яна дае? Броню фізічную раз'ядае вельмі хутка. Кожны ход. Добра. Давайте тады я ў адказ. Той же самай... А, і гэта будуць проста атручаныя стрэлы. Я магу таго чэла зачапіць? Не, мне падаецца, так яно працаваць не будзе. Ладно. Без гэтага тады просто настрэлем туды. О, які смачны крыт быў зараз. Мне прям спадабалася. Колькі нанёс я пашкоджанняў? Дзе там? Дзе там? Я не бачу нічога. Вось, у самы низ. 49 фізічнага, 16 гэтага колючага і 10 атрутай. Аж мурэнна просто. За один стрэл. Ифан просто золото. Давайте замацуем гэты спіс. Хай будзе пакуль. Так. Я магу апракінуць яго. Вось так. І адысці яшчэ. Мне з гэтай атруты выбрацца лепей. На жаль, больше так я не праверну. Подпалить? Не, небяспечна, мы можем атруту подпалить. Мы не ждали бы атрымаць прокляты огонь, правильно? Яшчэ замест того, что есть уже. Фейну досталося. Фейн. Адыдзі. Ау, атака по магчымасці. Усё яшчэ адыдзі. Тут перед нами ляжыць адзін, гэты, я думаю, будзе балюча. Ім без розніцы, ім менш пашкоджанняў ад атруты і ад полымя. Давайте вось так. І фаерболом бахнем вось так. О, ўсё ж таки падпаліў. Некраполымя. Што ты робіш? Нельга потушыць 16-17 пашкоджаннем агнём кожны ход. Калі потушыць нельга, тады просто лечымся. Раз.
І броню. Так, гэта, на жаль, не дацягнецца. Давайте тады маланку. У гэтую саламандру. Усё, ён шакаваны. Цудоўна. А куды ты пабег? Цікавы такі, а? А фейн файненькі? О, ён фейненькі. Трэба некравадзічка. А што некравадзічка робіць? Я не памятаю такога ўжо. Оп. Гэты хлопча у нас не помер, давайте доб'ем яго ўжо, ладно. Нема чаго тут трымаць. Натхненне скончыцца яшчэ праз 2 хады, потым можам адкласці гэта. Я, на жаль, не той, каб шмат магу зрабіць. Я баюся, што я ў полымя зайду. Не зайшоў, цудоўна. Не, ўсё, што патрэбна. Некраполымя далей. Працягваем. Закидываем яго кінжальчыкамі. Ёсць. Цудоўна. Яна атрымала сабе пашкоджанняў, але і палячылася. Такім чынам усё як бы ураўнаважылася. Ці можна лічыць парты на РПГ грэмнікамі? У выпадку Baldur's Gate 3 100%. Давайте аслепім яго. Мы пашкодзілі яму, але ён нешта быццам бы ўсё яшчэ бачыць. Вось зараз ён слепы. Цудоўна. Так і пакінем. Ага, атруту ён наклаў. То бок, па сутнасці, гэтыя вогненыя, гэта з атрутай. Зразумеў. Давайте дабіваць тады гэтага. Крытом яшчэ, цудоўна. Ось, дабілі. І вы зараз кінем натхненне на ўсіх, каб яно працягвалася далей. Некравадзічка, каб тушыць некраполымя? Лагічна. На жаль, я не магу тут нормально дацягнуцца. Ён стаіць у вельмі незручным месцы. І некраполымя на яго не накладзена, вось што самае непрыемнае. Давайте яшчэ паляпшэнне брані. Оп. Зноў паскарэнне. І я яшчэ пачакаю. На наступным хаду я змагу тэлепартнуць гэтага яшчура сюды да нас, і гэта не будзе праблемай. Так, давайте льдом бахнем. Але паспрабуем бахнуць дзе-небудзь яму ў хвост, каб мы не затушылі полымя. Ахалоджаны і паслізнуўся. Люблю гэта. Так. Далей настрэліваем. Яшчэ крыт. Яшчэ настралялі яму. Шчыт яму кінем. 5 здароўя яго засталося. Давайте рыўком просто. Бах. І ўсё. Шукай лепшыя воды, я цябе чакаю. Зноў гэты голас і зноў святая вада. Дзіўна. Ні галера не зразумела. На Titan Chaser адпраўляецца 7500. Дзякуй вялікі. Асабліва, калі нехта з іх робіць верталёцік. Я кажу, гэта... З Baldur's Gate ўсё, ў прынцыпе, зразумела. Гульня, ў прынцыпе, не пра РПГ. Нешта файненькае нават. Так. Дзе я там спадабраў? Гэта на ифане. Тое, што мы апрануць не можам нармальна. О, я не то. Адчыніць. Выкладзі, калі ласка. Так. Амулет бездання. Зноў жа, мы не можам нічога такога зрабіць. Нам патрэбна нашыя паздымаць гэтыя нашыйнікі. Таму я возьму яго зараз, але, на жаль, ён не той, каб штосьці мне дае. Мы прасунуліся ў трэцім акце. За апошнія 3 тыдні не было часу. Просто не. Мы просто не гулялі нават.
О, я кажу, у мяне за 3 апошнія тыдні не было ніводнага дня, дзе я не сацыялізаваўся. Вось, абсалютна. Ну, дзесьці штосьці там нікудысьці не ехаў, альбо штось такое. Ну, не той, каб ехаў, звычайна да мяне едуць, але ўсё роўна. Большасць апошнія 3 тыдні проста няма. 0. What strange witchery is this? Опа. І гэта, мне падаецца, кірунак якраз такі, а не, гэта не туды. Ён паказваў вось сюды, і яно ідзе вось у гэтым напрамку. Дзіўная пячора. Сховішча Браксуса Рекса. І гэта сюды гэты хлопча ішоў, так? Блин, а можа сюды ранавата? Не, ладно, давайте. Чому бы не? Для мяне гэта гучыць бажагліва па-інтраверцку. Я скажу шчыра, я задзяваўся. Ну, типу, я разумею, што некаторыя людзі ж, ну, бясконца размаўляюць. Ты хто такое? Let me see what you've got under there. Go on. Show me your... Тромбдой такія. Эй, ты, дай-ка мне паглядзець, што ў цябе там пад нізам. О, пачакай, пакажы мне свой, даць яму скончыць. Pecker. Pecker. Ну, to peck гэта клю, ну, по типу, кляваць. Ну, клявалка. Вот. Пачакай, у тебя клявалка ўвогуле ёсць? Ось, і карацей, гэта самае. Ну, я такі, некаторыя ж людзі бясконца ўзаемадзейнічаюць, так? Разумееце, ёсць такая, як бы, штука глобальна. Ну, я просто скажу, я сам не вельмі, там, прям вялікі фанат дзесьці ўзаемадзейнічаць, я стамляюся ад гэтага. Але ў той жа момант я разумею, што чым больш ты ўзаемадзейнічаеш, тым больш ты выпрацоўваеш, як это, трываласць, скажем так, сацыяльную. Вось, гэта як мышца, можна сказаць, агліца такая. І тым больш ты можаш як бы спакойна ўспрымаць вялікую колькасць сацыяльных узаемадзеянняў, а ў мяне неяк атрымліваецца трошкі зашмат. І яшчэ другі факт, гэта я насамрэч пра яго першую чарку хацеў сказаць. Калі у вас ёсць па тыпу сябры, так, з імі трэба бавіць час. З імі трэба пабавіць час, каб яны памяталі, што ў іх ёсць сябры. Таму што калі замыкацца і толькі сваё нешта калупаць, то у выніку людзі як бы падзабываюць, што вы існуеце. Ось такое, і таму па тыпу сацыяльныя ўзаемадзеянні патрэбныя проста для таго, каб падтрымліваць стасункі паміж людзьмі глобальна. Вось. А калі асабіста, напрыклад, людзі актыўна з кімсьці там ўзаемадзейнічаюць бясконца, то яшчэ больш верагодна, што ім, ну, як бы складана з вамі падтрымліваць сувязь. Так. Таму я такі, ну трэба нешта з гэтым рабіць, трэба трошкі працаваць над сабою, скажам так. І вось 3 тыдні гэтага, і нешта я не вельмі задаволены. Можна, калі ласка, менш. Пека? Так, амаль пека. Ён нашу пеку шукае. Я выдатна цябе разумею. Я пасля вельмі актыўных у плане зносін з людзьмі тыдняў, звычайна потым тыднямі агул ні з кім не маю зносіны, акрамя мітоў на працы. Ну вось у мяне атрымліваецца і праца актыўная, і стрымы, і яшчэ выходныя, я з кімсьці, напрыклад, у суботу па гучцы будзем. Вось у нядзелю планы былі паехаць яшчэ, у выніку мяне як бы выходныя занятыя. Я вось думаю ад паездкі адмовіцца, каб сабе просто хаця бы один дзень на 3 тыдні, таму што наступныя выходныя таксама занятыя. Вось, і там я ўжо адмяняць нічога не жадаю, я вось думаю, вось неяк гэта ўсё... І жонка ў мяне, так, ну, по тыпу ўзаемадзеянні бясконцае, так што... Не, ну гэта як бы цудоўна, не, ад жонкі я не стамляюся. Яно неяк звыкла. І мы можам спакойна памаўчаць у сваім асяроддзі і нічога дрэннага не здарацца. Вось. А тыя, хто знаходзіцца на пэўнай дыстанцыі, яны як бы з ім патрэбна размаўляць. У мяне ёсць яшчэ чалавек, з якім было б файна, я месяца 1,5-2 з ім не размаўляў ужо, амаль, а ніяк, узаемадзейнічаць добра было бы. Вось. Таму атрымліваецца, што з усімі людзьмі праходзіцца вось гэтае сацыяльнае ўзаемадзеянне ладзіць. Вось, разумееце, неабходнасць. Па раскладзе ў нас сацыяльнае ўзаемадзеянне. Так, яно наш пека шукае. Таму што ён нашу пека як бы паспрабаваў пакранаць, толькі ні халеры ў яго не атрымалася, таму што мы undead. Так.
Патрабаваць о, пачакайце-ка, момант, падаецца, прыехала ежа для катоў.
Я вам не... О, божухна. І гэта весь час я быў яшчэ замічаны, так? Ну, я цудоўна. Вітаю ўсіх, я вярнуўся. Тут ёсць. Я тут ёсць. Вярнуўся, катам ежу забраў. Зараз я трошкі выпраўлю, я бачу там паведамленне, якое дасылаецца вам чат неправільнае. Распавяду яшчэ... Так, вось яно паведамленне. А чаму яно там... А чаму? Яно ж не спасылка. А не, вам нормально показывается в чате. Просто у мяне у OBS чамусьці вельмі дзіўна, карацей, пошта для сувязі выглядае не як пошта, а як типу з пасылкай ён дадае прям кавалак пасылкі дае, калі ніхто не пытаў яго. Вось. Дзякую вялікі наконт гука падказка, таму што я ўжо думаў, што гэта нешта не так. Так вось, якая штука? У нас каты, у аднаго з катоў, гэта ў Фрэі, у яе аўтаімуннае захворванне, і мы набываем, заместа мы іх кормім не кансервамі, не сухі кормам, а гатуецца прям для іх набываецца мяса, з яго гатуецца ежа. Вось, натуральны корм атрымліваецца. З усімі там дадаткамі, іншае, і набываем мы ў вялікай колькасці. У выніку прыезд, як бы гэта на там 3 тыдні, па-мойму, гэта будзе, і набываецца вялікай, як бы прям да халеры, карацей, гэтае мяса набываецца. Вось. І я зараз забіраў вось гэтую доставу, усё запіхваў у халадос, увесь халадос запіханы мясам зараз скаціным, якое спатрэбіцца, але там яшчэ і дадаткова рознае. Вось. Тут таксама спасылка. У тебя есть сайт Angry Relief? Не, няма. Яно дзіўна, каб вы разумелі. У паведамленні, якое я адпраўляю, там не спасылка. То бок, ён робіць з гэтага спасылку сам. Просто вырашае, што давайте-ка я зраблю вам, карацей, спасылачку гэтага. Там ніякага сайта няма тут спасылачкі. Это вельмі дзіўна. Яно ўвесь час так было. Я просто толькі зараз уважу, і толькі ў OBS прагляд стрыма паказвае мне нормально. Без спасылкі. Таму што якога хрена? Гэта ж ніякая не спасылка. Божухна. Ну ладно. Так. Праігнараваць яго дзіцячыя каментары і сказаць яму, што мы ведаем, што тут пахаваны скарб, схаваны скарб, а патрабаваць, каб ён сказаў нам, дзе ён знаходзіцца. Калі жадаеш скарб, то пайдзі пашукай люстэрка, і вось тут альбо ён заігрывае з намі, альбо спрабуе нас парамансіць, альбо ён пра сапраўдная люстэрка кажа. А зараз можаш забраць свае хадзячыя косткі адсюль. Ідзі грукаць імі дзесьці ў іншае месца. Да пабачэння. Літаральная яго інтанацыя, я не прыдумываю. Оп, заморозило. Угу. Это куфары ўсё ілюзія. Она замороживая. Ну ладно. Иллюзорные куфары. Калі набраць любые іншыя тэксты з кропкай і пасярэдні на кшталт Йокабай. Гэта твіч робіць спасылку. Давайте паглядзім. Angry Relief. Ну, зразумела, карацей. Ну, дарэчы, у чаце ў мяне зараз не спасылка гэта. Ну, я у OBS увёў гэта спасылка, у іншым месцы не спасылка. Карацей, пошта моя не мае ніякага прэфікса HTTPS, гэта просто angry.ref@gmail.com. Вось і ўсё. Так, праз гэта мы прайсці не можам. Каб прабрацца, можам бысці вось тут. Але тут патрэбна скарыстацца тэлепортам тады, наколькі я разумею. Правильно? Давайте куфар гэта яшчэ скарыстаем. О, гэта ўжо лепей. Новы рэцэпт. І галінка нейкая. Вось сапраўды, мне атрымаецца тэлепартнуць? Чырвоны прынц. Не, наверх не атрымаецца. А проста тэлепартацыя?
Ось напрямую. Так само, ми не бачимо канчаткової кропки, тому не можемо. Угу. Ну і ўсё. Адзінае, што застаецца, гэта вось сюды прайсці. А тут дарэчы, ілюзія, зразумеў. Гэта тут можна ісці, тут ёсць мост. Ён ёсць на мапе, але няма тут. Набор костак, нічога такога. Ну, не ілюзія і добра. Яно амаль нічога не каштуе. Вось гэта трошки яшчэ каштуе. Давайте адправім Іфану. Гэта таксама Іфану і таксама Іфану. Тут такая арена, што я не ўпэўнены, чаму мы ўсё яшчэ не змагаемся. Опа. Ты не казаў мне, што не патрэбна сесці адсюль? Ага, ладно. Ён 5-й ўзровень, але ён хутчэй за ўсё проста гэтыя самыя ілюзіі і ілюзіі, правильно? Ну, гэта я бачу, што яна ілюзія. Крыт у Фейна. Давайте рывок. Оп. Ён таксама копія, але давайте пазбавімся ад гэтых клонаў. Ніводны з іх не сапраўдны. Хутчэй за ўсё. Рэальнага тут і няма. Так, дададзім регенерацию брони. Паскарэнне. І... Ладно. Атрута на яго хутчэй за ўсё не спрацуе, правильно? Оу. Не дастрэлі там, што тут каменчыкі былі, я не заўважыў. Далей паляпшэнне рознае. Наткнение. Паскарэнне. І регенерацыя магічнай броні. Это павінна дапамагчы у бойцы супраць магаў. Далей. Пэйна лячыць няма чым. Давайте просто праігнарую, пакуль пакіну ход як ёсць. -1. Выбили физичную броню. Я могу атаковать по земле. Для удара по земле мне потребно... Нормально, дотягнулся. Оп, опрокинули. Цікаво, ці платять гэтыя клоны падаткі. Калі яны ёсць, няхай плаціць падатак. Ну все просто. Мы ж ведаем, як гэта працуе. Так, вось гэты маг унізе застаўся. У яго моцная магічная броня. Я нават не ведаю. Давайте, блин, ну... Не, давайте пачынаць яго атакаваць. Хотя бы так. О, я ж магу яго тэлепартнуць да яго сябра. Няхай ідзе сюды. Цудоўна. Вось яны ўдваіх. Далей, калі яны ўдваіх вось так цудоўна, можна зверху ільдом бахнуць. Угу. Ну, на жаль, броня не знятая з іх. Оп. Оу, я пропустил за Ифана ход, просто так. Божухна. Ну ладно. Давайте тогда, что можем, то и робим.
Серйозно, він літерально у метрі від ворога послизнувся. Так, я не розбігдуся трохи. Давайте на этом сконцентруемся. Выберем магичную броню, Амаль. О, все, минус магичная броня, пошли шкодить его здоровью. Давайте фаерболом у яку тоді. Добре. Лячэнне, ці варта його накладывать зараз? Асляпленне не спрацуе, але калі я падыйду, то будзе ў сам раз. І вось ён аслеплены. Я могу добить одного. Давайте гэтага пробіваць. У яго ўсё яшчэ ёсць магічная броня. Мінус яшчэ клон. І гэтага доб'ем. Цудоўна. Але гэта ўсё былі копіі. Ніводнага сапраўднага. Ралев, а яно ж працуе так, што з кропкай ці без, гэта адзін і той жа адрас. Тады кропку можна проста прыбраць і твіч ачэпіцца. Не, гэта не адзін і той жа адрас. Ну, не, гэта ж два розных адрасы. Опа. Ой, да ладно табе. Empty-headed, are we? I'd ask if you were born yesterday, but you're clearly a little older than that. Ну, давай поглядим. Ага, окей. Это розныя мейлы. Ну, падтрымка кажа, што не. Тэхнічна гэта розныя мейлы. Так, толькі Gmail працуе трошки па-іншаму. Я не ведаў гэтага. Я зараз читаю. Я не ведаў гэтага факта. Ну, гэта асаблівасці Gmail, я скажу, гэта, ну, ведаеце, што гэта не зусім так не паўсюль. Правярайце ўсё роўна адрес, на які адсылаеце. Я пакіну з кропкай, каб падазронна не выглядала. Ну, типу, я паўсюль з кропкай пакінуў, і мне падаецца, людзям так прасцей чытаць. Ось. Тым больш, што не паўсюль гэты адрес, ну, у залежнасці ад таго падаецца, з якой прылады глядзець. Яно па-рознаму паказваем. Прыдрукаваты гэты клон. Это ілюзіяніст. Давайте даследаваць далей пячору. Пацучок. Пацучок, куди ти побіг? Де ти? Пацучок. Нарешті. Так. Все добре? Каже пацучок. Слівер. Абвінаваціць у тым, што пацучок ілюзія. Ці ведаеш, што нешта карыснае наконт падзямелля? It's a riddle, isn't it? A conundrum. What's it? You'll have to solve. Гэта загадка, так? Канандрам божухна. Ну, карацей, складана. Штосьці, што табе патрэбна вырашыць. Сказаць, што падказка да гэтай загадкі будзе вельмі карыснай. Oh, you look clueless, right? Thing is, it's about the letters, isn't it? One for each thing. Гэта наконт літар. Літар на кожную рэч. Лёгка.
Падзякаваць пацука, палічыўшы, што гэта можа быць карысным. Yeah, sure. Hope you don't die. Так, добра. Спадзяюся, ты не памрэш. Трэці варыянт наказа Андеда. Прыкінуцца мёртвым. О, не, гэта гучыць жудасна. You good, are you? Thought as much. Так. Падазрона глядзець на пацука, пакуль мы ідзем. Так, Twitch робіць тэкста памылку, а OBS, мабыць, паказвае яе поўнасцю з пратаколам. Ну, увогуле, так. Яно увогуле ператвараецца ў параметр. Можна на розных сайтах рэгістравацца, даючы кропку ў розных месцах, каб калі табе пачаў прыходзіць спам, адразу даведацца, які сайт злівае сваіх карыстачоў рэкламадаўцам. Не, глядзі, для гэтага ёсць плюс нататка. Для тых, калі вы не ведаеце, ёсць яшчэ такая натацыя плюс notation. Яна працуе на большасці сайтаў. Вы можете сабе зарэгістраваць шмат, на одну пошту вы можете зарэгістравацца шмат разоў, і гэта не пра кропкі. Кропка зараз гэта прыкладэ з Gmail і не вельмі папулярная штука. Ну, я пра яе не ведаў. Вось, я дакладна скажу, што яшчэ 2-3 сервісы так не працуюць проста. Вось. Глядзіце, ёсць плюс нотацыя. Я магу зрабіць, напрыклад, у мяне пошта Angry Relev, так? Angry Relev, gmail.com. Я зараз пишу ў чат. Вось такая пошта. Плюс нотацыя. Я магу на гэту жа... Я зарэгістраваўся на пэўным сайце, выкарыстоўваючы гэтую пошту. Я магу дадаваць усё, што заўгодна. У пачатку я буду адпраўляць усё на гэты ж самы адрес, і гэта падтрымліваецца большасцю сервісаў. Я магу стварыць сабе адрес на гэтым сайце, я магу стварыць сабе новы аккаунт на гэтым сайце, выкарыстоўваючы такую пошту. Пры гэтым уся пошта, усе коды пацверджання, яны будуць прыходзіць на маю ngRelev.gmail.com. Вось, гэта плюс нотацыя, ёй можна карыстацца, можете стварыць шмат эмейлаў сабе на адным сайце. Вельмі карысна. І вось наконт таго, хто злівае, вы можете сказаць spam плюс ngRelev @gmail.com, і вы атрымаеце сабе вось такую штуку, якую куды вы будете, напрыклад, вы думаеце, што... Альбо, напрыклад, я рэгіструюся ў тыктоку. Вось у тыктоку я рэгіструюся. ngRelev gmail.com, я рэгіструюся такім чынам у тыктоку, і я буду ведаць, што калі пошта прыходзіць такая, вось такая канкрэтная, я ведаю, што гэта тыкток чалавек тыкток зліў маю пошту. Вы можете назву сайта ў пачатку ўпіхнуць, каб ведаць, адкуль гэта прыходзіць. Вы можете як заўгодна рабіць. Плюс нотацыя, можете пагугліць. Працуе ў Gmail сервісаў, у гэтых самых, у... Як жа ж яны... Майкрософтовская карце пошта вылетела з галавы. Працуе, па сутнасці, любы папулярны сервіс, і зараз гэта падтрымлівае. Гэта аўтаматычна. Не трэба нічога ствараць, вы проста ўводзіце замест. Вы можете прямо зараз зарэгістравацца на нейкім сайце, выкарыстоўваючы назву гэтага сайта, і вам прыйдзе на ваш асноўны паштовы яшчык, які будзе пасля плюса, вам прыйдзе пісьмо з гэтага сайта, нічога наладжваць не патрэбна, вы проста рэгіструецеся на сайце, дапісваючы штосьці перад гэтым плюс, і потым далей ваша запраўная пошта. Вось. Гэта плюс, і ўсё, што перад ім, будзе ігнаравацца, і будзе ўнутры самого сервіса будзе дасылацца канкрэтна вам. І вы можете мець некалькі аккаунтаў, маючы адну пошту. Вам не патрэбна кожны раз ствараць новую пошту, калі вы рэгіструеце ў розных сервісах. Ось, працуе. Некаторыя, канешне, разумненькія такія, яны адразаюць ваш, ну, напрыклад, калі вы на сайце нейкім рэгіструецеся, яны адразаюць вам другую, ну, па тыпу, вось гэта ўсё, што плюсікі перад ім, яны самі адразаюць перад тым, як вас захаваць. То бок не на ўсіх сайтах так можа атрымацца зарэгістравацца, але гэта ўжо сам сайт так робіць. Я скажу, у большасці сваім шмат хто гэтага не ведае і не карыстаецца. Вось. Але вось вам карысная як бы інфармацыя, можете карыстацца, вельмі карысная штука, калі ласка. Так, падазрона глядзіць на пацука, сачы за пацуком, калі мы сыходзім. Вельмі прыемна з табой знаёміцца таксама. Это руд. У меня как бойка котов тут адбываецца. Грубіян. Грубо пацук. Так, нешта шлях уніз. Ёсць. Давайте уніз сходзім, паглядзім. Ну вось, Люцик выгнаў Фрэю свае месца каля мяне. Фрэшка да мяне прыйшла.
Ось, і калі вы так будете рабіць, вось тут ужо вы дакладна можете сказаць, што вам нехта, адкуль вам канкрэтна дасылаюць, хто зліў ваш адрас. Таму што яны будуць, з-за таго, што гэта ў большасці свае аўтаматычныя сервісы, ніхто не будзе глядзець, што у вас там плюсік. Яны будуць дасылаць туды. І з-за таго, што шмат людзей яшчэ ўвогуле пра гэта не ведаюць, то яны ўвогуле не здагадаюцца нават пра гэта падумаць. Карацей, карысная штука. Так. Што гэта? Тейн Вулфрик. Нізка. Люстэрка. Калі жадаеце паглядзець на скарб, то партрэт жанчыны. Додаём. Колькі ён каштуе? 178. Давайте Іфану аддадзім. А кошт я не магу адразу паглядзець, не? Таксама трошки каштуе, я Іфану аддам. Яшчэ ёсць дадатковыя сервісы аліасаў, то бок ствараецца нейкі email, які гэтым сервісам перасылаецца на сапраўдны email. І такіх можна ствараць шмат і вельмі лёгка. Просто каб розныя падазроныя сайты, патрабуючы рэгістрацыі, не атрымлівалі ваш сапраўдны email. У ProtonMail такое, напрыклад, ёсць. Варта, можа быць, мне пачаць карыстацца ProtonMail'ам, падаецца файная штука. Вось, таму што, ну, як бы... Я, па-моему, нават заводзіў, пачакайце-ка. Ага. Яна гучыць як вельмі круты сервіс, толькі я так і не дабраўся. Малюнак чалавека. А нешта партрэты знаёмыя. Можна разглядзець бліжэй. Просто гэта падобна на чалавека, які быў пашкоджаны ў гэтым самым. Траўмаваны у лагеры. Але можа быць, ну, просто выкарыстана адно і тое ж. Грегор Чырвоны. Блоссер. Хто б вы не былі? Пацучок. Што ты жадаеш? Нешта карыснае? Ну вось. Ладно. Бутэлечка віна. Забяром. Мячы дэкаратыўныя. Вельмі маленькія. Вельмі маленькі глобус. Так. Давайте захаваемся, потому что мне падаецца, з гэтай штукай патрэбна паразмаўляць. Статуя ілюзій. Ты прыйшоў знайсці, ты прыйшоў шукаць. Але ты не знойдзеш шлях. Як шкада. Да ты у нас прямо амаль хоку фігачыш, хлопча. І адкуль ты можаш быць настолькі ўпэўнены? Так. Бракус так жадаў. Тромдой павінен падпарадкавацца. Ты сустрэў нешчаслівага ахоўніка. Ты сустрэў нешчаслівага ахоўніка гэтага сховішча? Так. Лёс быў не добрым да Тромбоя, так же сама, як і Бракус Рекс. Ты жадаеш ісці наперад? Так, мы ждаем. Слухай уважліва і зрабі сваю спробу. Так. Бракус вялікімі літарамі, парадак літар хутчэй за ўсё. Гэта крывавы, па сутнасці тлумачэння. Крывавы, прагнілы, крадучы, вельмі жудасны. А чаму? Thieving. Bloody, rotten. Thieving гэта А. Сі гэта вельмі жудасны, гэта У. І fellow гэта будзе С. Тады кур гэта будзе вельмі жудасны, вельмі жудасны прагнілы. Вось гэта.
Альбо ты вельмі добра адгадваеш, альбо ты трошки разумны. Ну, по типу, альбо табе вельмі шчасціць, альбо ты вельмі разумны. Хоць трошки разумны. Давай даведаемся дакладна. Паслухай уважліва і паспрабуй. Крыніца — гэта праклён, д'ябал, ну, карацей, вось словы зноў. Cure is hex. Ну тут толькі адзін варыянт, які пачынаецца. Далей misery, давайте пераправерым. Гэта misery, ну так, другі варыянт, па сутнасці. Магчыма, ты чагосьці варты. Магчыма, Тромдой сказаў табе адказы. Ці не так? Ці не спадзяваўся ён, што ты... Неважна, без розніцы. Шлях адчынены, можаш ісці. Але ў нас ёсць яшчэ пытанне. Я амаль нічога не ведаю, але ты даказаў сябе... Так, ты паказаў, што ты дастаткова дасведчаны падарожнік. Я адкажу табе, што змагу. Сказаць пра яго другую, ну, загадку яго і спытаць, што ён меў на ўвазе на лячэнне ад крыніцы. Бракус Рекс знайшоў шлях. Ён быў даследаваны тут, на гэтай выспе. Ён сказаў, што пазбавіцца ад крыніцы, ён мог пазбавіцца ад крыніцы любой істоты, любой асобы. Я бачыў, як гэта стаўс, палкі, ну, карацей, посахі, вось. Ён бачыў посахі, якія ён выкарыстоўваў. Яны былі найбольш impressive. Божухна. Словы ўсё павылеталі абсолютно. Так, сказаць, што... Нагадаць яму, што ён сказаў, што Тромдоя тут трымае Бракус Рекс. Бракус Рекс наказаў яго. Я не ведаю, чым яго парушэнне. Боже, это дакладна становіцца. На 3-ю гадзіну, я скажу, складана становіцца перакладаць. Я не ведаю, чым яго парушэнне, але яго адправілі заставацца ў гэтым сховішчы на ўсе магчымыя часы, каб ніхто іншы не мог зайсці. Тромдой быў і з'яўляецца крэатыўнай асобай. Ён даволі неблага ведаў магію. І ён скарыстаўся ёй, каб выразаць гэтае месца з простага сховішча, уключаючы мяне. Добра. То бок Тромдой, па сутнасці, яго стварыў. Добра, тут нічога. Ну, в прынцыпе, мы амаль наступны ўзровень паднялі, так-то. Тут люстэрка ёсць, зараз яшчэ люстэрка хацелася паглядзець. Ну, добра, мы самі сябе пабачылі ў люстэрка. Гэта пастка. Мы яе ўжо ведаем. Мячы, магія. Посах можа быць цікавы. Посах атруты. 16-20. Можна пераключыць на гэта самае, пераўтварыць усё у... Ну гэта далей дае інтэлект і дадатковую здольнасць. Не, мы гэтым карыстацца не будзем тады. У нас лепей посах. Ну так, мы даведаліся ад люстэрка, што мы прыгожанькія. Дзякуй вялікі. Давайте яшчэ зазірнем сюды, таму што тут сцэна будзе. Вельмі хацелася пабачыць. Яны даволі каштоўныя тут. Відэльцы, ножыкі, вось гэта ўсё. Забіраем. Правильно же я не пераблутаў? Так, іфану. Цудоўна. І тут зноў будзе бойка, хутчэй за ўсё. Прям адчуваю. Зноў варэнка.
Угу. Стаў небачным. Ну, я вам скажу, чат, што па сутнасці як бы трэба ісці, бо бойка займе пэўны час і, на жаль, у мяне на гэта часу няма, трэба ісці працаваць, бо шмат яшчэ чаго па працы трэба зрабіць. Вось, я на гэтым буду вас пакідаць, я пагляджу зараз, хто чым займаецца, ці ёсць у нас хто, я спадзяюся, я знайду. Так, бачу усе на месцы, я да яго вас перадам. Сам пайду працаваць. Вам жадаю добрай пятніцы. Мы ў панядзелак далей працягнем Death Stranding другі. Будзем далей праходзіць па сюжэце. Мне падаецца, у Death Stranding у нас яшчэ застаўся даволі вялікі кавалак, таму будзем працягваць далей. У чацвер у нас будзе Alien Isolation, буду пужацца. А ў пятніцу тое, што выпадзе ў чацвер. Яшчэ 30 хвілін? Не, ну якія 30 хвілін? Так, у Baldur's Gate 3, калі гуляеце за Астаріяна, то ён неяк цікава рэагуе на паглядзець у люстэрка, забыла як. Ну, я, на жаль, сам не памятаю. Так, адпраўляю вас да усе на месцы. Добрага вам дня і да пабачэння. Ён зноў гуляе ў хорары псіхалагічныя. Там, звычайна, не проста пужалкі, а нейкае яшчэ даследаванне, тое, што апошняе я бачыў. Ось, так што можа быць вельмі цікава. Ляцім да яго.